Доброго вечора усім. Сьогодні субота, ми працягваем з вами стрымерскую суботу. Спадзяюся, што у вас усё добра? У вас усё добра, нягледзячы на апошнія навіны. Вось. Ну, карацей, сёння пад добрую музыку чаловую нейкую знайшоў, там падборка 64 трека, неяк яна будзе так сабе ісці на гэтым фоне, а мы сабе паціху пакоцім. План у мяне няма, я спадзяюся толькі адпачыць. Што у нас атрымліваецца па сесіі? 57,3, усе паказнікі ўверх, аж на 7,300. Гэта добра, чаго тут не добрага? О, ну та вітанашкі табе тут. Так, дачакаешся, чаму не? У цябе ж зараз будзе толькі 8 вечара, таму. Карацей, усё на сваіх месцах, усе на сваіх месцах, усе здаровы, усе моцныя. Карацей, што тут яшчэ казаць? Так? Ты ж сабе добра адчуваеш? Толькі спаць хочаш, наколькі я ведаю. Так што будзем сёння пад чаловую музычку сабе патроху катаць, Спадзяюся, бомбіць не прыйдзецца, наадварот, усё будзе прыемненька. Трэба, мабыць. Хаця, штосьці я падумаў, што каб скінуць статыстыку, каб новая была свежая. Наступныя бы я потом падумаў, на халеру гэта трэба. Зараз як рандом уваліць 20% перамог, будзе табе шчасце, кажется. Так, паўсюль павалілі. Мы гатовыя. Ладно, каб АЛТ мяне яшчэ не заўважыла тут. Снег, так. Сюды дрэва паваліць трэба. Бачыце, вось гэтага хлопца. Ай-яй-яй, каб я ведаў. Тут трэба было... Давай спаць хутчэй. Толькі 120. Але ўжо трываць далей няма чаго было, таму што я бы з'ехаў гэтага месца і ўсё. І знік быў у пошуках ежы, як у нас кажуць. Так? О, добра. Нармальную схованку мы зрабілі сабе. Трэба ад'ехаць толькі ад музоў на 15 метраў і ўсё. І чакаць. Там пражэтка ёсць. Зараз мы паднавалім купу за каўнерчык. І ўжо і не трэба. Глядзі, свяціцца. Стаіць і свеціцца, ну. Ты што, празрысты ці што? З'ехаў. Паможам нашим хлопцам тут. Штосьці наша елачка незвычайна робіць. Ага, вось ён тут ужо. 4, 3, 2, 1. Ляці, мой лепесток. Оху, 282. А чаму б і так? Дарэчы, гэтыя ЛТ, яны не небяспечныя. Вось толькі вось гэты. О. Усё, ад'ездзіўся. Ага, неакуратны, хлопча. Так, яшчэ. Ну, усё, хлопча. Лічы, што мінус. Ой, які недалёт жудасны. Давай ему яшчэ. Вось так. Выдатна. Ну, тут выглядае на то, што мы пераможам, бо мы аджалі ўсе флангі. Нашы нават горад узялі. О, бачыце, тут куды выціснулі ворага. Можна будзе ім дапамагчы таксама. Воу, толькі хлопцы не падстаўляйцеся. Ух, і доўга ляціць, правда? Секунду дакладна ляціць. Так, добра, конка. Ну, зараз дабяру. Я у цябе каде хутчэйшая, безумоўна. Два, один. И хлопнули.
Усё, слухайте, і на базі яны поплылі. 10-5 тым часам лік. Хтосьці лічыць, што яны пад мостом сядзяць? Ну, можа і так. О. Вошкаецца нехта. Ездишь там назад вперед. Давай, долети. Ёсть. Дякую Богу, хоть одно траплянне. Уже приємненько. Мінус одразу, тільки засвітився. Ну что ж, перший бой, перша перемога, видатно. Ой, забывся. На резервы забывся. Треба було взяти, подрубить. Так, до речі, новина-то якая у меня? У меня ж нема зараз бачиться Т-110-5, і он був выкачаны. Замість яго завіўся і з другіх. Гэта у нас галіна, калі што, калі кому цікава, ВЗ-111-5А. Ось яго я і хачу сабе заиметь. А так, пакуль што ось будем вошкацца з гэтым маленствам. 105-го трэба прокачаць, там, напэўна, яшчэ ўзроўняў 6 яму. У Деса да стервы першы дацягнуць. Яшчэ на хлеру на станку. Трэба неяк сабе і боса выкачаць. Як па-за-100. Резервики обовязково. Так, поехали на перехоп. ЛТшки. Гляду у нас нема, там по центру. Будем сподіватися, подставиться хтось із ЛТ в рожах. Ну, удастся подловить. Ух, як кепска ён полетел. Я кепска фугас полетел. Ай-ей-ой-ей. Вы у гэтага підара, прабачце. Ён фугасы. Ну так, там і 500. А то я подумал, что это с-под калибра, у яго вылетело 500. У нас тут нема нікого на гэтым фланзе. У нас все поехали направо. Type 5H. Ой, кепска, ой, кепска. Гэта сітуявіна выглядае, бачыце? Бачыце, як кепска? 5 кардырак, што ты тут стаіш? Як ты трапляеш, урода кусок, а? Професіянальны анус нейкі.
Хотя б так, пастраляць трошечки. У нас команда, вядома, такія дзіўныя. Яны, бачыце, ўсе тут сталі. Яны не проста ўперад не паехалі, яны нікуды не паехалі. Колькі танкаў паехало ў атаку? Ну, даволі шмат, 5 танкаў, але стаяць на супер 4. Ну, вядома, тут стаяць і БЗ, выдатнікі просто службовыя. Ауч, патата, вітаначкі, вітаначкі, добрый вечарочак. Якія інсайды знайшоў? Інсайдаў нема ў мяне, калі што. Я ў іх не гэтае... не вошкаюся, не капашуся і не шукаю. Танк лётае? Так, так. Ну, гэта колавікі, на жаль. У іх механіка такая тут. Незвычайна сабе паводзіць увогуле. Я ўжо мільён разоў пашкадаваў, што вырашыў выкачаць сабе гэты колавік, падумаўшы, што гэта будзе добрая ідэя. Па факце, не маё. Не маё. Колавікі. Гэта зусім іншая гульня. Так што як ёсць, нічога страшнага. Так, С2 мы ў топе, дарэчы, гэта прыемненька, супраць нас 2 АМХ. Ой, Т-29, ось всё. Ось на гэтым можна скончыць. Т-29 просто парве. Усіх. Бля, як адгуляць? Туды не паеду, там КВН-аў нема. Налево. Там просто, бляха, Т-29 БЗ-мі не раздушаць. Налево. Іншага і нема. Там хаця б неяк можна будзе адгуляць. Хоць штосьці зрабіць. А што тычыцца інсайдаў, гэта можа ты маеш на ўвазе па гэтай становішчу Зеленскаму, Украіне цалкам і гэтак далей, то на наступным тыдні толькі з'явіцца. Зараз усе СМІ будуць перакульваць з галавы на ногі ўсё, што было сказана. Потым выйдзе яшчэ і, магчыма, калі пад ціскам народу штосьці там адбудзецца ў Амерыцы, то выйдзе Трамп і скажа, вы ўсё не так зразумелі, мелася на ўвазе зусім іншае. Памятаеш, як ён перад Зеленскім, тыпу, яму журналіст кажа, вы назвалі Зеленскага дыктатарам, такой, хто я? Не памятаю. Калі іх сказаў, то гэта была памылка, адказаў Трамп. Вось такія справы. Ой, памыляецца, а я зводжуся. 253, ну няхай. Добра, што не трапіў мяне, так бы. Ці ты адчуваеш, што ты тут забыўся? БЗ. Казліна. Празрысты ты наш гоншчык. Так, ну я ж тут не выйду, правда? Не, тут не выйду. Гэта факт. Ось тут трэба толькі вогонь. Божах, ну які роскіт. Насколькі 3 танкі. Гэта ж больше не выйдуць, правда? Наши там ціснуць паціху, трэба выходзіць. О, там что такое поляцело, цікаво. Ці гэта наша верта там трапіла, ці гэта іхняя ПТ гэта зрабіла. Всё, доели. Адрыў башки просто. Так, нам трэба по цэнтру стаяць, нас правы фланг адабралі. Не з маёй трапнасцю, вядома, гэта рабіцца лишь. Так, ось там один засвяціўся.
Дзе ты, воін? А хто гэта цікава мяне свеціць? По цэнтру іх ЛТ стаіць ці што? В такім выпадку пад камень. АФК. Это добра. Падарункавы хлопчык. Так, калі ЛТ стаіць, то можа тут, у гэтай вось мясціне. Іхная ЛТ, я маю на ўвазе. Варожая. Нашага цігра казытаюць троху. Што, пастаім, пачакаем? Дзе хто? Так, шкода Т-25 уже прыехала на нашу базу. Т-25 АТ цікава, ці сочыць за ім ці не. З улікам таго, што я не губляю ХП, лічу, што не. Т-52 яго збіў. Добра. Адзін там. Такі кавалачак невялічкі, толькі бачны быў. Стоїть хлопець. Стой, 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 куди ти? Так, ну нормас, пакуль што. Там столькі гэта праблема вялікая. Давай, 3, 2, 1. Не гэтае мне трэба было. 3601 гэта не праблема. 3601 гэта хутчэй ахвяра. Мы ж адсюль нікога не ўбачым, правда ж? Нашу базу не відаць адсюль. Што, можна ехаць, дарэчы, можна ехаць уперад. Пакуль што перавага на нашым баку. Бляха, ну зноў як вечар твіч вісне, сур'ёзна твіч вісне, і пакуль што нічога няма. Усё тыпу добра. Опс, хтосьці. Вядома. Та ёб твою мать, курвіска ты. Здох. Выбіў мне, бляха, быка. За яго згубіў толькі гэты ремонтны набор. Цікава, дзе ён там? Что за будынком нашим, ну. Давай. Не, ну чого ты, ну стоял бы. Не, взял, поехал. А на что приехал, коли поехал? Поехали, зараз мы туды вось пойдем. Хлопцы молодцы, саблёў вось гэта 52. А добра полетела, правда? Каб раней страляў, то потрапіў бы, забіў бы. Гэта хутчэй па тату ведаеш, што вісне інтэрнэт, а не Twitch. Twitch у мяне працуе ідэальна, ніякіх згубленых кадраў, нічога няма. Гэта хутчэй за ўсё твой інтэрнэт менавіта. Калі нейкія там перашкоды, падвісанні і гэтым далей. Потому что я свою трансляцию бачу, у меня не висне, все добро, згубленых пакетов нема. Все в порядку. Так. Мы, по-першае, поедем у пут. Вось сюды, хлопцы. Мне дапамога ваша была б вельмі карысная. Супраць мяне Мантикора Т-92 и Ебр-105. Вон. И все пробиваются фугасами на вылет. Выдатно.
полетели. Колькі 79, 80. Він же ж повинен розганятися до 90, мне кажется. Давай, родные, тисни. 89 пока что. Нет, не захотел. Так, меня подкармливать никто не будет. Я тут сам по себе. О, мантикора есть. А ну где ты там? Так, гэта добра. Мне гэта падабаецца, вось такая няўпэўненасць мантикора. Гэта вельмі добра. Не, собаки. Я вам зараз дам. Все ж таки недзе там стаіць гэтая паскуда. Прыціхла наўпрост, што яе не бачна. Ну, паспрабуем тады вось такім чынам. Я не заўважу ніводнага, вы бачылі гэта? Я праехаўся вось тут, вось. Я не ўбачыў ніводнага гэтага суперніка. Ось гэта номер. Суки, вы бачыце, куды яны едуць? Бляха-муха, вось уроды. Трэба цікаць. Як гэта не парадаксальна, трэба цікаць, бо наши дэбілы просто вось тут стаяць. 1, 2, 3. Во. А гэта уже назад поехал. Бачите? Инвалид. И он уже сховался, и он уже все. И он уже отгулял. Дебилоид. Я ему хапила годину в этот раз. Ой, придурок. Так. Ведаешь что? Ціл в сраку. Дякую Богу, трапил. Глядите, он все. И он уже нагулявся. Я отстрелюю раз до побачення. Ян каже, я на своє життя уже все. Я уже наробився, я уже настрілявся. Видатний бой видав мені був. Там, може, 6К настріляв, правда? Придурок. Просто, бляха, ноги в руки. Все, ми тут постоїмо. Так. У нас уже -1 там, я бачу. 2-8 тим часом лік. Тим часом 2-8 лік. О, долетіло. Видатно. 2-10. Ех, на жаль, зараз приїдуть, з'їдуть. Треба буде хоча б трапити, слухайте. 2-13. Шапійся, що я тобі зробив?
Что ты у меня тут шмаляешь? 340, до речі, з плешем. 340. На ходу? Ні. А може на ходу, не ведаю. Олдскул вітаночки, танчики, так, танчики. Бачиш 15-2, який лік цудовний. Я не ведаю, ти бачив, я гуляв 121 зараз. 121 танк, він ховався просто. Тільки ворога убачиться, одразу узад. За спину. Гауняк, просто невероятный. Где он? 8. 1383. Жудость. Я щиро кажу, гэта найгоршае, што я бачыў у жыцці сваім. 34. Дякую. Будем давіць гусеніцамі зараз. Гэта найгоршы паказнік, які я бачыў у сваім жыцці. Вось гэта я бачыў горшы. Я бачыў 44,7. А вось гэта, каб было менш 3000, вельмі рэдка. А тут 2,288. За такую колькасць баёў. Вось гэта 40. Цікава, калі я нагамі гуляць буду на клавіатуры, мне таксама такі паказнікі будуць. Жак Шарк. Стелсмайстер, не то слово. Вітаночки, Жак Шарк. Нешта я тебе не памятаю, ніколі не буду у мяне на стрымах. Вітаю тебе, шановны. Я не ведаю, як у гэтай гуляць. Тут такія безрукі. Ну, просто я ніколі такого не бачу. Мне падавалася чамусьці, што вось недзе там 2900 апошняе было. А как вот такое? Ой, просто ў шоку. Ой, слухайте, кепска. Я не люблю гэтую мапу на ЛТ гуляць. Вельмі не люблю. Нават не ведаю. Ну, посвінячым троху, посвінячым. Бо вось туды падажмем, падціснем. Можа атрымаецца. Трэба па цэнтру вось так ехаць. Я звычайна, калі на такой ЛТшцы хуткай, але без маскіроўкі. Па цэнтру еду, о. І тут галоўнае толькі яшчэ даехаць туды, вось, бачыце. Вось у гэтыя каменьчыкі. Сюды вось падціснуцца, каб схавацца ад усіх. Я звычайна вось сюды пад'язджаю. Ладно, бывает такое. З розных аккаунтаў. А навошта так? Возьми один, каб тебе ведалі. Чекай, што далей? О, і, да рэчы, перамог. Трэба з ЗСА зняць. А можа, я і зняў уже, да рэчы, я ж знімаў. Во, мне яшчэ, бачыце, навінка, якая я пракачаў гэтага скваль, ці як ён там быў, шквал. Я яго пракачаў таксама. ВРВ, вітаночки. Дякую, шановныя, што прыйшлі і знайшлі час. Як твоя справа, ВРВ? Якія сёння планы ў цябе здзейсніліся? Ці можа яшчэ здзейсняеш нейкі? Бляха-муха. Хоць агляд нейкі ёсць пакуль што. Экіпаж 80%, то калі пракачаецца, паехалі ў цэнтр. Сюды вось станем. Можа нешта і ўдасца. Пакуль у аўтобусе да хаты едзеш? А што, на шпацыр хадзіў кудысьці? Ці з кімсьці? Эти хлопцы проціснуцца. Вялікія вы нашы. Здзейсніўся план абмыць гадавы бонус сябра. Сябра алкаголікі. Іх, я б таксама пагуляў бы. Сегодня, правда, на дворе, я не ведаю, слухай, як у вас у Литве, але у нас у Польше тут аж до понедельника дожди одни. Фу, так мерзотно.
Не сказаць, што зусім кепска, ну але нічога добрага. Прабіццё адно. А не, 16 гэта 4 прабіццё. Было. Алкаголю не было. Цвірознікі. Вось гэтая бляха дзяды, да? Что ты так за мяне хвалюешься, а, Т-44? Что я тебе перекрыл штосьці, ці што? Кажу я мне, отступай давай. Так, ТМ один другим. Слухайте, кепска. О, бля. Глядзіце, а у іх там і Бача 12 і Скорпіон G. Треба було у той бок ехаць, а у мяне, бачите, якая ЛТ ледь ворушится у землі. Ага, каб была хуткасць, то туди треба було подтискаться. Что, забили? Ничего, бывает. О, стоите. Сильно только я не поспею уже, правда? Могутности не хапаю руховика. 6 засветила, паскуда. Бо я у РБ не отписываюся от экстремистов. Чакай, патата, я не бачу нічого іншого. Проч гэтага повідомлення. Ти сюди, у гэты чатик писав? Ці не? Небяспечна так сабе паводзіць? Ай, пашанцавала яму, бачылі? Не прабіла. Хаця я карыстаюся акурат такі гэтымі, якія прабою маюць. 199-176 пробіття. Що там хлопців підтискають? Вот тебе. Ага, трапів. Так, ісу. Видатний ісу, малайчина ісу. Кари, давайте наступний. 6 секунд, я аккурат таки. Что за диво? Гэта як яны так дохнуць? Так, перанабіваннем. Мы зараз троху схитрым. Калі так можна казаць. Тут ніякай хітрасці нема, але... Пачакаем, пакуль гэта з'явіцца ўсё. Няўдала. Курвіска, ты глядзі на яго. Не поспел. Так. Шо ж знову вітанки? Ти ще твіт чат читаєш? Так. Так, шо ж, а ти ж ніяк уже питався, мені там і там. Я ж казав, що не подумайте, що я ніяк тут з глузду з'їхав, гэта твіч. Нема пакуль што прилады, яка паб'ядноўвала чаты. Я то ў тубе... Усё, ось зараз зразумела, патата, што дзе і да чаго. Усё. Я зразумеў. Так, хто ўвогуле на твічы сядзіць, чым ён карысны? Шушла там даволі трывалая такая, не сказаць, што вялікая, але трывалая суполка беларусаў ёсць, яны вось і прыходзяць. А чаму сядзець на твічы? Таму што там патрабаванні для першых грашэй заробку, яны значна ніжэй, чым у ютубе. На ютубе патрэбна 500 подписчиков, каб пайшла хаця нейкая капейчына за подписки на твой канал. А за рекламу яны ж плоцяць зноўку грошыкі за той, калі рекламу праглядаеш і ў цябе больш 1000 подписчиков. Слухайте, можа ўправа? Не, ўправа не поеду. Вось, таму, як ты разумееш, на ютубе значна складаней, а на твічы за 50 фолавераў у цябе ёсць магчымасць ужо атрымліваць нейкую там капейчыну. Усё роўна
калі казаць пра заробак, то гэта зусім невялікія грошы, гэта прыблізна 50-70 даляраў на год, калі што, так што. Калі ў цябе няма падтрымкі ад падпісчыкаў прамой, то бок данаты ці нешта падобнае, ўсё роўна гэта такое капейчына нейкая. Таму вось так. На украінскай гуляю. Так, беларускай жа ж няма на еўрасерверы. Беларускую мову прыбралі. І тут толькі расійская ці украінская. Вядома, што ў такім выпадку буду карыстацца расійскую. Фу, блядь, украінскую. Прабачце. Калі не украінская, то ангельская. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А что такое? На тебе. А я не бачил. Ой, выдатненько, слухайте, приемненько. Так, 3, 2, 1. Давай, подъезжаем. Хоп. Знову, молодцы просто. 4, 3, 2, 1. А ці была калісьці беларуская мова танках? Яна і ёсць, яна засталася на ру-сервере, не? Ці я таксама я тут прыбралі? Быць не можа, што яе прыбралі, бо я калі быў на ру-сервере, ну як на ру-сервере, у Беларусі яшчэ жыў? Не, то я гуляў беларускую мову карыстаўся там. А потым, калі раздзялілі ўжо, то ўсё, я яе не знайшоў. А чаму ж ушла ангельскую, навошта? А як ты б чытаў у такім выпадку вось гэтыя навіны ўсе, якія выходзяць ад варгеймінгу? Выключна ангельская? Не, навошта? Украінскую зручнее чытаць. Яна ж амаль аднолькавая з беларускай. Та ну нахер. Больше яго гэта не трапіўшы. Ру-сервер гэта мір танкаў? Так, правильно. ВРВ сапраўды, ведаеш? ВРВ правы, так. Трэба адпачываць калі-нікалі ад ангельскай. О, сунецца ўжо. Я нешта не паглядзеў на назву гэтага танка і стрэлю яму на ЛД, хаця трэба было ў вежу. Давай, 5H, выходь. Трэба, дарэчы. Валдішкі. Каб надзейна яго прабіваць. 4-7 тым часам лік. Ай-яй-яй-яй, слухайце. Да, блядь, што гэта адбываецца? Што КПЗ-ху прабіць не магу, што зараз ужо і гэтага хлопца не магу. Блядь, трэці раз. Сур'ёзна? Вы сур'ёзна? Гульня? Курва. Ах ты курва. Так, грилек мяне под гэта падстрахавала, добра. Чакайце, хлопцы, я зараз пачытаю толькі. Трошечки вось сюды. Всё, гэта двое даедуць яго, мне падаецца. Мне трэба сюды. Прикрываць базу. Так. Усё, кольцо ў заходе ёсць. Так, а дзе ён? Сыходзь адтуль. Ой, не сгинается, бляха-муха. Ну подымися, ну, молю. 5 апошніх стрэлаў, просто не пробіццё. Заўважылі?
Дзякуй Богу. Хаця б вату прабіў. Дзе ён? Дзе гэты яхтігр? Блядь, ну подымися, ну ёбаный твой рот, боже. Подыми дуло. Гэты знікне уже там. Бля, зараз страшно было. Давай, подставляйся уже. Так, яно было збито. Але ж 15, усё. Перемога. Вытрывали. Неяк. Пробачьте. Так, моё меркаванне такое, але трэба улічваць умовы. Так. Что это? Візантик, вітанышки. Деду кумулі не завезли? Не, у гэтага танку нема кумулёў. Так, что это было такое? Так. Читаем, что там у нас далей. Які адсотак беларусаў свядомых, як ты? Не, я не беруся тут падлічаць. І такі, як я, толькі я адзін. Давай так. У Беларусі? Хз. Зараз 25-60%, 20% не можа быць, столькі можа так. Брест вельмі з расейшчыны. Так што не памятаю. Карацей, шушло. Не ведаеш, яка тук олдскул сёння зноў наліваюць на трэцім серыі рукі трасуцца, гуляць не атрымліваецца. Не, гэта не рукі трасліся, гэта я ўперад ехаў. Таму і пры гэтым мыш уперад прасоўваю, разумееш? Таму такое гаўно. Олдскул, я на тваім месцы ўвогуле не засярожыўся на гэтым колькі такіх ці не такіх. Насамрэч, уся сацыялогія, яна грунтуецца і ходзіць вакол тых лічбаў, што у нас, так бы мовіць, размяркоўваецца звычайна. Вось памятаеш, калі ты вучыў біялогію, там было такое дзяленне клетак. Вось, яно звычайна ідзе па прынцыпу там дамінантны, рэцэсіўны. І вось размеркаванне заўсёды ідзе дамінанты 3 чвэрці, і рэцэсіву ёсць 3 чвэрці. Толькі дамінанта яна заўважная заўсёды, а рэцэсіўная не заўважна. Яна заўважна толькі ў 25%. Гэта вось тое, аб што напісаў табе зараз ВРВ, мне падаецца. І ты менавіта шукаеш гэтыя 25% заўсёды, што яно было праяўлена пад рознымі умовамі. Да гэтага яшчэ дадай і сацыяльны фактар, то бок прыгнёт, ганьба гэта ўся, што ідзе, палітычны пераслед і гэтак далей. У выніку у цябе застанецца там лічаныя адсоткі. Вось. І, не трэба на гэта фокусавацца ўвогуле. Гэта на мой погляд. Не звяртай на гэта ўвагі, колькі іх там гэтых свядомых, несвядомых. Усе свядомы, усе, хто маюць пашпарт грамадзяніна Беларусі. Кожны гэты чалавек, ён мае прагу да свайго. Вось ты вырас, нарадзіўся ў сям'і, я спадзяюся, у цябе была поўная сям'я, браты, сёстры, бацькі і ўсё такое. Гэта тваё, ты фактар гораду, мільён табе вітаначак. Дзякуй, што зайшоў на гэтую гульню. Я думаў, ты прыйдзеш заўтра на гэты на City Skyline. Я меркаваў заўтра запускаць. Таму што, шушла, вось маё такое меркаванне. Кожны, хто мае сіні пашпарт, ён беларус і ён прагне свайго. Як ты
калі ты размаўляеш і выйшаў са сваёй сям'ю. Я не ведаю, ці хлопец ты, ці, можа, дзяўчына. Але калі ты сыходзіш, напрыклад, у вышэйшую установу паступаеш, і ты патрабуеш нечага свайго, усё роўна прыйдзе той момант, табе будзе 30, ці табе будзе 40, ці табе будзе 80 гадоў, але цябе будзе цягнуць да сваіх, да сваякоў. Разумееш, тое самае для беларуса. Калі ты беларус, у любым выпадку прыйдзе момант, калі цябе будзе цягнуць да сваіх. Усе, без выключэнняў, усе свядомыя, проста трэба ўмовы. Разумееш? Трэба ўмовы, калі яны зараз неспрыяльныя, сука. Трапіў-то як, а? Я ж падскочыў, а ён трапіў. А ну хадзі сюды, малая. Давай. Давай. Ну хадзі. Не, выцягваеш. Ну выцягвай. А што так мала прыбіцця яму? Вось дзіўна, ён, дарэчы, ж прыехаў да мяне. А гэта яго не пацэлілі. Але як яму проста мяне прабіваць, праўда? Я такі вялікі, тлусты. А я яго прабіць не магу. Бурасік, ідзі ў сраку. Ведаеш? Назад і мне кажа, адсюль не сходзіць назад, калі ты раптам не ведаеш. Тут раз падціскаюцца і назаўсёды. О, бляха-муха. Гэта як адбылося. О, бачыце? Ой, сабакі. Бачыце, ось я яму на 247 з аднаго барабану прабіў. Пры гэтым у мне ў барабане штаўна. Ну, не халера не 247 альфа. Якім чынам не прабівалася, я не разумею. Ладно. Дзіўныя гэтыя вось кулямётныя танкі. Дзіўнаватыя. Не зусім пакуль што разумею, што за іх і так далей. Еўрапейскі сервер не мае сувязяў з Рашкай, падтрымлівае Украіну. Так, а да чаго? Гэта ўсё? Чакай. Я апошнія тыдні катаю на артухі десь... Фу! Я спадзяюся, ты катаеш на арце толькі дзеля таго, каб выканаць абазэху. Больш не для чаго. Дзякуй, хутка думаю пааб'ядноўваць свае будучыя стрымы пра урбаніну з гульнёй у скальнай. Карацей, хлопцы, усе, хто сядзіць на твічы, на ютубе, калі яшчэ не ведаеце, «Фактар гораду» — гэта цудоўны канал пра урбаністыку. Чалавек, які яго вядзе яго беларускаю, таму абавязкова перайдзіце, падпішыцеся. Супер топ, рэкамендацыён нумар 1, калі вы цікавіцеся такімі рэчамі. Вам ввогуле цікава пра вось гэта ўсё. Як уладкоўваецца ў горадзе, як яно працуе, як яно павінна быць. Па важкіх танках лёгка зарты працаваць. Гэта факт. Асабліва па марудных, якія павольна сябе пераходзяць. Так, асабліва тыя, хто не ведаюць, што такое лютае. Шушла, давай так, глядзім. Чаму ты не правы, калі крыўдзішся на людзей і не называеш беларуса, калі ён, напрыклад, не ведае ўсе назвы месяцаў? Так, таму што, калі што, у нас яшчэ спрэчка ёсць, ці травень, ці май называць. Разумееш? То бок, я называю травень, калі што. Але адсутнасць ведаў — гэта не паказнік. Дзякую табе, так, дзякую табе, фактар. Вось, гэта не паказнік, адсутнасць ведаў — гэта не паказнік таго, што ты не маеш адносіны да чагосьці. Чалавек навучаецца ўсё жыццё. Як бы гэта дзіка не гучала. Ты нават калі стары, цябе цяжка, але курва ты ўсё роўна навучаешся чамусьці. І ты ні халеры не ведаеш у нішах, якімі ты ніколі не займаешься. Я, напрыклад, вось, прабач, але вось я займаюся ютубам зараз, і я пра яго ніхуя не ведаю. Вось шчыра табе кажу, ніхуя пра яго не ведаю. Ніяк на ім зарабляць. Нічого такого. У мяне адзінае было. Я запусціў YouTube, я сижу просто, гляжу украінскіх блогераў, польскіх блогераў,
ангельскіх блогераў, усё ёсць. А свайго не хапае, разумееш? Пачаў шукаць, не знайшоў, стварыў свой канал. Вось так гэта было. Усё. Тут няхай сабе не ведаюць. Умоў няма, разумееш? Умоў няма. Ты калі зерніка кінеш у пясок, а гэта зерніка не гарбузовая, напрыклад, а, прабач, не ведаю, бляха, дубовая, яно ж не прарасце. Ну адкуль гэтым людзям, якія сёння ў Беларусі вывучаюць мову, каб ведаць ёй як сваю родную, вольна на ёй размаўляць, калі умоў не створана? Ты польскую дрэнна разумееш? Ну, як, напрыклад, усё роўна. Насамрэч. Тое, што яны не ведаюць, гэта не азначае, што яны не маюць адносінаў да гэтага. Так, мы, дарэчы, на СТРВ перамаглі. Ці я знімаў Ікса, на Панардзе дакладна не здымаў, а вось на СТРВ здымаў. Давай, пакуль што яшчэ няма перамогаў на гэтым лайне. На ім яшчэ олдскул, калі што, на гэтым вось ЛТ вельмі цяжка гуляць, таму што ён мяне ж дэфолт. Я ж як заўсёды, прабачце, не бомж, а як гэта, сквапны чалавек. Ён жа ж у мяне дэфолтны ўвесь, разумееш? На ім усё абсталяванне, гусеніца, двигун, рухавік, то бок, гармата, усё першага ўзроўня, яшчэ там нічога не куплена. Вось. Усе беларусы, а так мы адварочымся ад рэчаічнасці. Чаму гэта так? Мы не адварочымся. Мы ідзем насустрач. Мы змянілі я змяніў свае ўмовы пражывання, таму я іду насустрач свайму. Так, большасць выязджаючы і атрымліваючы пашпарт здабываюцца. Хто яны? Не, яны толькі звонку так гэта робяць. Каб паясняць, адкуль называць сябе рускім. Вось гэта, дарэчы, я ніколі не зразумею. Я яшчэ магу зразумець гэта, што якісьці беларус называе сябе рускім, але гэта, напрыклад, было ў 19 стагоддзі вельмі часта. Адчапіся. Як заўсёды. У іх 4 танкі паехала у нас 3, дарэчы, у нас 3, нашыя могуць перамагчы, ЦАСка паехала там, на версіі яна. Тарань яго! Бэм! Не так уже шмат атрымалася. Малайчына проста. Мне трэба было ехаць прама, бо я ступіў нешта, як заўсёды на ЛТ паехаў, дома зараз завярнуў. Все атрымаецца, трэба было прама ехаць сюды. Як ЦСКА зараз. Бо рухлівасці няма. Ганяе паскуду дробную гэта. Так, засвяціўся. Гэта марна было. Пэм! Все зловіў. Малайцы. Малайцы. Няблага атрымалася ў хлопцаў. Так. Я вось не хачу пашпарт атрымліваць польскі, і мне ўсе кажуць, што я ебануты. Ты не... Давай, олдскул, давай шчыра, што гэта... Памятаеш, такая была прытча, вельмі старая, кітайская ці японская, хер её ведае, неважна, але яна пра іву і пра дуб. Вось жылі яны разам, і квітнелі яны таксама разам, развіваліся, ўсё было ў іх добра. І вось аднойчы яны пачалі спрачацца паміж сабой, хто з іх прыгажэйшы, хто з іх мацнейшы. Вось. Безумоўна, дуб казаў, што ён мацнейшы, прыгажэйшы, таму што ён і вышэй, і галіны ў яго моцныя, і ўсё караціў яго крута і выдатна. А потым прыляцела навальніца завіруха і ўсё такое. І карацей іва схілялася ажно да самай зямлі падчас гэтай навальніцы. Вось. А дуб стаяў моцны. І ўсё скончылася тым, што навальніца была настолькі моцная, што яна вынула з каранямі гэты дуб з гэтай зямлі. А іва, прытуліўшыся да зямлі, перажыла гэта ўсё. Разумееш? Таму мне падаецца, вось такая неўміручасць, непахіснасць, як у дуба. Гэта неправільна. Гэта неправільна. Безумоўна, яна павінна быць з такім стрыжнем нейкім, але трэба ацэньваць заўсёды кожны дзень па-новаму. Давай так. Умовы змяняюцца, нам трэба адаптавацца.
у нас змянілася так, умовы сёння такія, трэба рабіць так. І, дарэчы, вось мне вельмі падабаецца, яшчэ імпануе такая кропка меркавання, як у габрэяў гэта было, мне падаецца, гэта іхная армія, што калі салдату расказваюць пра паводзіны ў плен, вось ён трапляе ў плен, што яму трэба казаць, не казаць, там, трываць, не трываць. Вось. І у Ізраілі прынята, што ён павінен казаць усё, што ведае. Галоўная яго мэта — гэта захаваць сабе жыццё. Таму што калі нават ён і распавядзе нейкі сакрэтны сакрэт ваенны падчас і ўсё такое, гэта будзе не ягоная памылка, гэта будзе памылка ягонага кіраўніка, ягонага камандзіра, што ён дапусціў, што нейкі салдат ведае штосьці такое, што можа паўплываць на ход вайны, ваенных дзеянняў, разумееш? Вось. Таму я спадзяюся, больш зразумела стала мою пазіцыю. Так. А ці я жыву з пашпартам Беларусі? Так, я беларус, я не магу атрымаць грамадзянства. Буду з гэтым складана. Мяне карані ўсе ідуць. Я ж неяк распавядаў, што я гісторыю свайго роду ведаю да сярэдзіны 19 стагоддзя. Яны ў мяне ўсе пахаваныя на адным месцы. То бок у нас гэта традыцыя такая сямейная была заўсёды сачыць за сваімі. Прыязджаць на дзяды, што такое? Кажаш, што там ёсць госці? Ага. О, блядь. Тора. Ідзі ў сраку. Ідзі нахер, прабіўшы. Пёс. Смердзючы. Курва, якая бляха. Гэта ён праз каток мяне? Оу, вось гэта так. Вось, таму гэтае, да чаго гэта я? Гэтае да таго, што цяжкавата тут, цяжкавата, а без каранёў я ж ніяк не атрымаю гэты пашпарт. Ні грамадзянства, ні пашпарт, ні ўсё такое, трэба чакаць 10годдзі, ці колькі гэта спатрэбіцца. Але ўсё роўна, неяк ды як гэта ўсё зробіцца. З нулём падох. Вось гэтая нубаса, а? Прыехаў бадацца з дзесяткамі, прыдурак. Што зробіш? Так, я на ртухі граю, бо ў жыцці падабалася мінамётчыкам дапамагаць. Ёсць нюансы. Зразумела. А ў Расіі так не можна, а ў Расіі ж там з-за гэтых дарожных мапаў яны там значна ўсё спрасцілі. І там, тыпу, ты пажыў толькі год, і ўжо падаешся на грамадзянства, штосьці такое там. Во, дарэчы, олдскул, 8 гадоў, або можаш пісаць прэзідэнту. Во, я ж памятаю, што там амаль 10 гадоў было, так. Зерне павінен не толькі нехта кінуць, за ім даглядаць патрэбна, калі ўжо такой аналогіі казаць. Ну, а бацькі на што? Бацькі ж гэтым і займаюцца. Яны ж ствараюць умовы. Дзе ты жывеш, куды цябе кінуць? У якія умовы, пакуль у цябе не з'явіцца свой собственны, свой асабісты выбар. Я пра гэтае меркаванне. Давай, ДЗТ, нешта нам таксама 0%. Можа, удасца. Не перашкаджае без пашпарту жыць увогуле, дык я ж з пашпартам, мне ж ёсць гэтая карта побыту, ўсё нармалёва з гэтым тут. Тут не перашкаджае гэта ніяк. Ну, ўсё ж робіцца па законах. Тут у гэтым сэнсе ўсё вельмі лайтова. Ніякіх перашкодаў жыць за мяжою увогуле не існуе, на мой погляд. Яна адзіная толькі, дзе існуе, гэта ў галаве. Я зараз, калі што, пра Польшу кажу. То бок, тут ВНЖ гэта атрымаць было без усялякіх праблемаў. Атрымаў даволі хутка, далі яго на 3 гады. Таму спакойна жывеш. Адзінае, што мяне адрознівае ад паляка, гэта тое, што я галасаваць не магу, і ўсё. На бягучым моманце.
Карыстаюся медыцынай, дарэчы, бясплатнаю, калі што. Так, медыцынская сістэма тут адрозніваецца ад беларускай, але ну, паляць. Падаецца, толькі ў мяне вежа не надта моцная. Я бы ўправа паехаў, масток прыкрыў бы. А што з гэтым на контрасе, калі параўноўваць адносіны да дзяржаўнай таямніцы і так далей. Так, а што тут параўноўваць, калі яны сваіх абнуляюць? Ну, дзе салдат, дзе жыццё салдацкае, а якое адношанне? Оп, 500, як вам, а? Я пра тое, што па-першае, як адносіцца да жыцця, па-другое, як да памылак адносіцца. А ну, ході сюды. Што сказаў? Вось гэта я высунуўся. Абнуляюць, я ўжо таксама, як гэты прапагандыст, кажу замест нармалёвых звычайных словаў. Выбачай, калі што, шпак. Так, old school, нават не слухаючы мою пазіцыю, аргументы. Выбачай, калі што. Прабач, old school, калі нешта правафліўся. Бо тут і... Ой, ляцець. Хадзі сюды. Ну? Я не гэта, я не спецыяльна. Я не хацеўшы. Ён вылезе ці не? Давай! Ну давай, ты ж паспееш даць. Всё, усё, трапіў. Воу, гэта што такое? What the fuck, вітаначкі табе, вітаначкі, дзякуй за рэйд. А мы танчым. Бачыш, мы ў жалезным саркафагу тут. Сука, ты паглядзі на гэтае. Ён яшчэ і трапляе праз такую дыстанцыю. Каб цябе чэрці дралі. Не тебе what the fuck, не тебе, не тебе, не. Гэта табе не тычыцца. Як прайшло ўсё? Там дэмакратыя нармалёва распаўсюдзілася, ці ты кінуў? Ай, у маску трапіў. Неблагі такі у вас движ дзе? Дзе ты аб чым зараз? Блядь. Вось тут на масточку маеш на увазе, я спадзяюся. Ходзі сюды. Сцыкло. О, вы бачылі, калі што, гэта кумуль ляцеў яго на бок. Не, абы што. Наша, слухайце. Ой, не малюча. Ну чого яны ўсе б'юць мяне? Што я ім зрабіў? What the fuck, а не хотел бы ты калісьці со мной погулять у Helldivers? А? Есть такое, може, жаданне? Демократия легко гуляется. Так, я так само вось з Вожиком. Ну, і Яном так само ж мы нармалёва там посидели в этой демократ. Бляха, у нас база хутка будет захоплюваць. А я тут з гэтым чортом воюю. Ні у одного, ні у другого не трапляю. Так, вядома, якія пытанні? Сур'ёзна? Ты ў Дыскордзе ёсць ці нема цябе? На, нарэшце. Нарэшце я яго заваліў.
Зараз не як тігр. Паміж вачэй, як прысуне сваю кілбаску. Я ж кажу. Крыўдна. Дык давай мы гэта з тобой у дыскордзе неяк скантачымся. Есть такое ожидание? Ну что, будем доглядаць? Не, 9-12, дарэчы. Я хутчэй за ўсё прайграю. Тым больш, што Шкода таксама кінула. Па масту зараз двое прыедуць. І да пабачэння. Та фугас зарадзіў ужо. Караці. Так, Шушла, давай для цябе павернемся на YouTube. Дзяржаўны танец, гляжу на беларускую архітэктуру, я нават не уяўляў, наколькі Беларусь падобна на Украіну. А чаму ты не уяўляў? Чакай, а гісторыю ты ведаеш, Шушла, ці не? То бок, калі павярнуцца ў гісторыю назад, прыблізна там ад 9 да, давай так, до 17 стагоддзя, вось да падзелу Рэчы Паспалітай, до 18 стагоддзя. Мы ж, па сутнасці, на адной тэрыторыі заўсёды жылі, таму беларуская мова так падобна на украінскую. Бо ў нас вось у межах адной дзяржавы, вялікай такой, развіваліся гэтыя дзве мовы. Адна паўночная, беларуская, паўднёвая была украінская. Іх колькі гэта атрымліваецца гадоў з 9 стагоддзя до 17-го? 900 гадоў. 800, давай так. Побач заўсёды. Вось такая справа. Ох, яшчэ адзін рэйд. І куткі, дзякуй. Дзякуй, моя дарагая дзяўчына. Дзякуй. Аж 2 рэйда мы сёння атрымалі. Нішто сабе. Дзякуй усім рэйдерам. Прывітанне, прывітанне. Доброго вечарошку. Так. Чакай, усё. Пакацілі. Будзем зараз фарміць паціху. Глядзець, што можа гэта ДЗТ, што можа МБТ у параўнанні з ім. Люсівель, вітанашкі. Вітанашкі ўсім шаноўным. Калі камусьці цікавыя танкі, буду рады, калі застанецеся, будзеце пісаць нешта цікавае ў чаце. Вось. І, карацей, атрымліваць ад гэтага насалоду, я спадзяюся. Я буду трымацца, каб не згарэць. Вы, калі што, выбачайце мяне моцна. Вось, але... О, мы ў топе. Мы ў топе? Што? Мы ў топе? Ці ехаць ламаць кабіны налева? А чаму б не? А чаму б і так? Я хачу. А ну давай улева. Поехали, мы зараз там у куце просто на гэтае. На таран. У мяне олдскул замаўляў ужо на таран сёння, таму паляцелі. Зараз будзем на абардаж браць кагосьці. Вітанышкі, кутачкі, вітанышкі. Гонім трафік. Так, прагляды, трафік, часы, гадзіны, ўсё вось гэтае. Ой, глядзіце, бачыце? Рэактыўны які. Гароху наеўся і ўсё, папёр. Китайское палево. Запалили. Ну что вы за, давай. Паскуда якая, ага. Я зараз приеду тебе у жбан, як проламлю. Хотя прозок. Ева, что ты робишь? Ева, придурок. Ну вот что им так. Оп. А у нас каточек. Отсветился, ты гляди на его. Так. Усё? Гляди, там подохшие 2. А что это отбывается такое? Чекайте, а что на минимапе? Вы поглядите, только один танк.
Як гэта працуе? Удэс, сыдзі, куды ісці, я не ведаю. Хоць куды-небудзь. Мінус, так, паттон. Яшчэ паттон там ёсць. Вафля. 3, 2, 1. Да пабачэння. Гэта, дарэчы, не я свяціўся. Не. За вялікае ПП ўперад жа не браў. Так, але часам Беларусь больш не на Савок падобная, чым на Беларусь. Ну, прабачаю ўжо. Ну, як ты будзеш гэта выраўноўваць, калі столькі Беларусь прайшла ў другой сусветнай вайне гэтай. Гэта ж ніяк ужо не выкараніць. Тут што гэтыя бляха, што бальшавікі пазносілі, што потым, прабач, не... Але так, большасцю сваёй меркую, што не пры адступленні, а наадварот, калі Савецкі Саюз пайшоў зноўку на захад, там жа ж проста не лічыліся ні з чым. Што? Як ты гэта робіш, ДЗТ? 3, 2 і 1. Ну не, ну... А я дома зараз звядуся, як чалавек, траплю. Вось, таму пазносілі ўсё навабуд, таму і падобны на Савок. Што ты хочаш ад гэтага яшчэ? Як маглі, дык аднавілі. А калі ты цікавіся гэтую вось, і гэты калі ты ўвогуле цікавішся гэтаю тэмаю, ёсць вельмі шмат ролікаў пра цэнтр гістарычны Менску. Ну, ты сышоў тут пра урбаністыку, дарэчы, вось распавядзі, як пакалечылі Менск. Проста, блядь, мне падаецца, гэта горшая забудова, якая толькі была ў краіне. Я ўжо маўчу пра горадню, там хоць штосьці засталося, хоць нешта маленечкае. Пра Берасці увогуле крывёю сэрца абліваецца, а пра Менск, да і падаўна. Просто зганьбілі ўсё, што было. 5000, нормас, чалавечына там надавала. Давай МБТ. Выбачайце. А, ты пра ўладу, яна як Савок. Ну, гэта просто... Гэта вынік выключна дзеянняў з гэтай верхавіны. Дарэчы, у нас жа ж вельмі шмат пасля Савецкага Саюза, і калі ён разваліўся, вельмі шмат засталося функцыянераў. Зашмат. Вось таму і адпавядае на там гэтай рэчаіснасці, якая была ў той час. Дзесяткі, дарэчы. Дзесяткі. Гэта кепска. Я не люблю з дзесяткамі на МБТ гуляць, у яго не хапае прабіцця. Гэта занадта цяжка. Гэта занадта цяжка. Але ўсё мяняецца. Усё зменіцца. Яно ж так і мяняецца. Калі не рэвалюцыйна, то эвалюцыйна. Разумееш? Вось хто мог падумаць, каб улада, якая ваявала з фашызмам, у выніку пераўтворыцца ў фашызм. Вось хто ведаў? Чэрчыль ведаў. Магчыма. Хтосьці іншы. Народ дакладна ў гэта не верыў. Ні адзін, ніводзін. Але ж яно здарылася. Раю, дарэчы, пачытаць «Чорны абеліск». Я нядаўна толькі скончыў. Мне гэтая кніга вельмі ў сэрца трапіла. Вельмі спадабалася. Эріх Марыя Рэмарк, калі што. Таму купляйце, набывайце. Дарэчы, Янушкевіч выдаў яе на беларускай мове. Гэта не тое, што каб рэкамендасьён, а хаця б на палічку сабе купіце, пастаўце. Гэта кніга варта таго, каб быць у кожнай бібліятэцы кожнага чалавека. Менавіта пра гэта яна і распавядае, якім чынам фарміруецца вось гэта. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, прапусціў. Вось цэліўся туды і прапусціў.
Навошта я адвярнуў сваю увагу? Я ж не прабіў гэтых хлопцаў ніяк. Нават калі яны высунуцца. Так, давай так, глядзі, ён там быў? Быў. Значыць, ён зноўку там вылезе. 3, 2, 1. На табе. Хаваемся. У кагосьці я там трапіў. Спадзяюся толькі, што прабіў. Так, у нас тут, дарэчы, не так уже шмат. Не-не-не-не-не-не-не. Не-не-не-не-не. Не-не-не, хлопцы, вы там неяк самі, а я потым у хмызы схаваюся ад усіх. Ну, я ж кажу, нават 9 не прабіў у вежу. Так, ну, з конца 50-х па сярэдзіну 80-х мэтанакіравана руйнавалі стары горад. Во, пад свой мэтанакіравана руйнавалі. Вось гэта ключавое. А потым яшчэ хтосьці будзе задавацца пытаннем, а чаму так? А вось так. І гэта яшчэ маўчу не тое, што пра архітэктуру, а і пра мову тое самае рабілася, і пра культуру, і пра ўсё астатняе. Дзякуй Богу, што рэпрэсіі скончыліся на той час. Чакай, чакай, я табе дам. Дзякуй за фоллоу. Дзякуй. Гэта Simply the Best. Не пра мяне, гэта для цябе. Той, хто падпісаўся, гэта пра цябе. Ну што, ну давай, вежу, падстаў. А дарэчы, у яго мінус 800, так? Мінус 790. Гэта... ну, 2 мае альфы не. Гэта не мае 2 альфы. Мабыць, я яго не трапіў. На, яшчэ табе зараз дам. Но! Як крыўдна. Ну, мне падаецца, трэба ехаць. Трэба гэтым хлопцам дапамагчы. Шарфуцёрка... Штосьці я ўжо паўсёл. Чаму я такі? Ну куды я паехаў? Ну што гэта такое? Як гэта працуе? Всё, я не паспею. А, ты зараз пойдзеш у ангар. Ведаеш гэта? Не ведаеш, а я ведаю. Блядь, яшчэ адзін. Уже паспеў. Всё, цікаем. Ой, так. Скорпіон. Адпусціў. Дзякуй Богу, ўсё. Так, дарэчы, што будзем рабіць? Трэба неяк базу бараніць, але адсюль не атрымаецца, мяркую. Гэта тут не свеціцца. Не падстаўляецца. ДБВ, дарэчы, моцная патэха. Леапард той, што стаіць тут. І трэба сыходзіцца не адсюль. Так, ось Одесу все ж таки не губляю надію. А, ось там я, добре. Гэта было добра. Бачили, які он? Одним стрелом просто. Оу! Человека вынесло. Так. Ну гэта не. Нам трэба тут сядзець. Як бы гэта не было крыўдна, але прыйдзецца вось на кухмызах сядзець. Бо зараз адсюль паедуць танкі на шарфцюра. Девушка, добра, слухайце, падціснулася. Адзін тут.
Так, я там ведаю, што хлопцы ўжо панапісвалі, я пакуль што нічога не магу пачытаць, чакайце. Так, не, гэта нізам, там едзе на тым баку, гэта не тое. Па ўсялякім выпадку яны ўсё роўна, калі і будуць атакаваць, то яны сюды выйдуць, правда? На абшар гэта перад намі. Я тобі не перашкаджаю. Давайте пачытаем, што там у чаціку у вас. Вазенцік, збольшага бальшавікі з самага пачатку гвалта бралі сваім галоўным інструментам. Ну, гэта іх нават быў афіцыйны лёзунг. Гэта праўда. Гэта праўда. Якую кнігу набываць трэба? ВРВ. Мы з тобой абмяркоўвалі гэта нават разам на стрыме. Чорны абеліск. Я казаў. Чорны абеліск, Эрых Марыя Ремарк. Памятаеш, колькі ты яшчэ цытаваў свайго настаўніка з універсітэту, які таксама... Танкі? Што здарылася, Фоер? Вітаю, Фоер, дарэчы. Бачу цябе ў іншых стрымераў, а да мяне ніколі не заходзіў яшчэ. Вельмі прыемна, што хаця б зараз гэта адбылося. Так, ты чытаў, я ведаю. Ты чытаў, добрая кніжка, мне вельмі спадабалася, я ж яе таксама дачытаў ужо. Вельмі такая жыццёвая, я па-іншаму... Стоп. На табе туды. Не тое, каб яна зараджала нейкім натхненнем, каб жыць лепей і даўжэй, але проста галаву ламае так. Я б сказаў, прыемна, як бы гэта не выглядала, але сапраўды так і ёсць. Пасля таго, як скончыў чытаць, я яшчэ сядзеў увечары, думаў сабе там, крацей, раздумваў. Та ну нахер, ну. Вы бачылі, як яно паляцела? І я шотны, і гэты шотны. Так, халер цябе бяры. Леапёрд. Адзінае, што яго маскіроўкі хопіць ад мяне схавацца, праўда ж? О, ну вось гэта, ну проста... Не, ну так не павінна было быць. Ну я ж прадугледзеў, што ён будзе вось так рабіць менавіта. Курва, ну крыўдна ж, а? Што ў яго паляцела. Ай, я ж спецыяльна толькі галаву пакінуў на паверхні, каб ён не мог пацэліць добра. Сюка. Заходжу просто нечаста. Тыпікал тутлы. Ёсць такое, Фоер. Так, файны гульні, дзякуй, Фактар гораду, дзякуй. Шановне гаспадарства, калі што, зноўку паўтару, падпісвайцеся на Фактар гораду, добры канал. Ну што, тут перамога будзе, хутчэй за ўсё так. Нягледзячы на тое, што Леапард павінен паспець павярнуцца, ўсё ж такі. Мне падаецца, што нашыя перамогуць. Давай, ДЗТ, хадзі сюды. Ты наступны. А ім? Не зусім. Там проста Леапард, нягледзячы ні на што, з'яўляецца ўсё ж такі самай трапнай ПТ у гульні, дасюль. Леапард першы, мне падаецца, яго ніхто не А КПЗ, можа быць, неяк там спрачацца, можа, па трапнасці з ім. Тым не менш. Шанец ўсё ж такі існаваў. Каб ён проста вось пацэліўшы гэты піксель, бачыў ты, ён нават не зводзіўся, там яшчэ імгненне было ў яго. Ну, гэта проста паляцела. Падпісаўся в РВ, малайчына. Малайчына, што падпісаўся на Фактар гораду. Вітанні аўтару, вельмі класны канал. О, чуеш? Яшчэ адна рэклама ад Фойера. З Твіча толькі. Ён, калі што, ў госці зайшоў на Ютубе, на ўсяляк выпадак, калі было б жаданне паразмаўляць, то лепш там тады. Пакуль што агульнага чата няма, ніхто не робіць гэтую прыладу, якая б аб'ядноўвала чацікі з Твіча і Ютуба. На жаль. На мой вялікі жаль. Паехалі. Што мы цягнемся? Нібы мухі сонныя. Саша Петров, вітаны. Аляксей, вітаначкі. Я так з Трапа Зеленскага ўжо абмеркавалі, яшчэ раніца.
Алексей, як справы, 100 гадоў цябе не бачу. Прабачце, твічоўцы, гэта ў мяне глядач зайшоў, які на ютубе. Ён амаль ад пачатку самого існавання канала. Дзе ты, што ты, распавядзі, штосьці цікавае, у якой ты краіне зараз? Героям слава жыве вечна, так і ёсць. Так, мяне трохі хвалюе, што я адзіны прыдурак, які едзе на гару. Я выбачаюся, вядома, што я такі вось нясціплы, што адразу сабе прыдуркам назваў, але вот, адчуванне набліжаючагася пиздеца, яно ўсё мацней і мацней. Так. Ну что? Слухайте. Апс, вось он. Ха. Перахитрил. Ён мяне таксама перахітрыў, бачылі? Малайцайкі, а? Я яшчэ на камулях, я яму НЛД хацеў пацэліць. Так, па-першае, пераключыцца на ББ. Да што такое? Я гэты коўш прабіць не магу. Со сваімі кумулямі дурнымі. Вось і ўсё. Я ж казаў, дурныя дзеянні, калі так рабіць. Нашы это не вельмі спяшаліся на гару. Вось вам і вынік. Вучыцеся на маіх памылках. Дот, вітаначкі. Вітаначкі. Зараз у Польшчы, Алексей, зараз. Кадэнцыя 3 месяцы падыходзіць да... О, ўжо 3 месяцы прыйшло, маць моя жанчына. Мне падаецца, толькі нядаўна Новы год быў. Чакай. Сапраўды, ты ж мне казаў, што ты ў снежні пайшоў на кадэнцыю. Так, пад Новы год это было. Сапраўды. Вязу ў Фінляндыю, потым дадому РБ нарэшце. Зразумела. А чаму ты змяніў аватар, дзе герб Украіны вольнай Беларусі на звычайны? Гэта было, скажем так, па патрабаваннях тых, хто мяне глядзіць. Таму што яны далі такую параду. І гэта нічога не змяніла па факце. Насамрэч. Таму і змяніў. Так, на гару яны не хутка прыедуць. Бачыш, хутка прыехалі. Тебе падаецца, таксама налілі. Мяне просто, мою увагу просто адцягваюць. Олдскул, выбачай, калі што. Цяжкавата гуляць, ведаеш? У мяне, калі сяжу увечары, там гадзіна нейкая ёсць, запушчу сабе, у мяне значна лепш атрымліваецца. То бок ніхто не цягне за вушы цябе, ты ў чацік не глядзіш, нічога такого. А тут і сюды, і туды, і ў Twitch, і ў YouTube, і карацей мяне троху падрывае. Трэба навучыцца. Трэба гэтаму навучыцца яшчэ, як сачыць за чацікам і... Ух ты, ватафака, кідай гранату, няма гранаты тут. Выбачай, ватафака. Там ёсць на таран. Вось ты можаш замовіць, каб я на таран паехаў. Ты пра... Не, расейцы тут ні пры чым увогуле. Гэта, такія, якіх я асабіста ведаю людзей. Гэта пра іх размова зараз была. Мяне расейцы увогуле ніяк не калышыць, як кажуць. То бок іх меркаванне няхай яны пакінуць выключна для сябе. Таму што, выбачайце, калі што, можа кагосьці і пакрыўджалі. Сёння, напрыклад, сёння ж хіба што выходзіла відэа ад Максіма Каца, і ён мяне проста з гэтай расейшчыны сваёй зваліў на гэтае. Я ажно на сраку прысеў, калі пачуў ад яго гэтыя словы. Ён сваё меркаванне выдаваў па сустрэчы Трампа-Зеленскага. І я чакаў трохі іншага. Давайце так. Я чакаў, што ён усё ж такі неяк
выступіць, а не будзе хлусіць. Чаму менавіта хлусіць? Таму што ён у адным відэа прыблізна 3 тыдні таму казаў адное, а ў сённяшнім відэа дыаметральна іншае. Таму нават такіх як Кац я бы сёння паслаў куды падалей. Шчыра кажу. Так, ёсць людзі, якія ездзяць у Беларусь. Так. Вы абсалютна правы, менавіта з гэтых. Там ведаеш яшчэ, што было? Я меркаваў, што, мабыць, беларусы, з трыгераў у мяне быў, таму што чалавек, які мне гэтую ідэю падкінуў, ён такі казаў, што можа быць, якімсьці чынам гэтыя два гербы адпужваюць беларусаў. То бок, якія там сядзяць у Беларусі і так далей. Хто іх ведае, праўда, за што там будуць за сраку гэтую браць. Ці за гербы, ці за падпіску і так далей. Вось. Але па факце, калі я проста прыбраў, зрабіў больш такім траважэрным гэты канал, то па факце ані халеры не змянілася. Вось роўна нічога. Таму сама ідэя прыбраць гербу, яна па сутнасці ніяк не апраўдалася. Вось і ўсё. Так, кац-хуяц, зараз бы слухаць расійскіх лібералаў. Но, Фоер, шчыра табе скажу, я бы слухаў усіх. Я з такіх людзей, які няхай сабе гэта больна, няхай сабе гэта непрыемна, давай так шчыра, але я бы слухаў усіх. Галоўнае толькі, каб гэта... Чакай, гэта ж вось гэты будзе тут, праўда ж? Вось он тут. Вось, галоўнае, каб мы да чагосьці дамовіліся. Урэшце рэшт, разумееш? Без таго, што робіць Расія, каб без агрэсіі гэтай, каб без ганьбы ўсяго іншага. Галоўнае дамовіцца, на мой погляд. Але вось проста сёння Кац выдаў такое, што раней ён аспрэчваў. Сапраўды, бляха, у іх горад, трэба неяк да Скарпіёна ехаць, мне падаецца. Яны горад узялі, бачыце, паехалі ўжо па вуліцах. Да, паскуда. Вось не хапаю агляду мне і ўсё. Ідзіце ў сраку. Б'юць ссанымі тапкамі, проста па храпе. Збёг. Добра. Так. Ну што, трэба сустракаць АМХ і ўсіх астатніх, дарэчы, трэба галду лепш. Выдатна. Мінусаваць гэта вельмі важна. Так, пражэтка. Су-101 павінна дапамагчы там, мне падаецца. Так. Та бляха-муха. Ніяк не вылезці, не пацэліць. Чакай, дзе? Скорб пад'ехаў. Ці гэта мяне сочыць? Не сочыць, гэта не сочыць, усё. Су-101 можна дабіраць. Ты глядзі, які ён, а? Не, я блеска хутчэй за ўсё не ўбачу. Выдатна. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не пробіў. Твою мать. Ось я про гэта і казаў.
Бэбэхі МБТ, яны такія. Яны такія, дзякуй Богу, ён все ж таки яго выцеліў. Давай, родненькі, ты неяк схавайся, я паспрабую яго забіць. Пацеліў, так. Дзе? Ён справа, правда ж? Справа ад замку, вось тут. А, і Фердзі адсюль яшчэ пад'ехаў, вось яно што. Трэба было раней пераключыцца на галду. Не трэба было барабан цэлы зараджаць. Бэбэх. Эх! Алексей, якая зараз самая іба ў танках на 10-м левелі? Якая? Выйшла новая ПТ, калі мы кажам з тобой пра ПТ, ДБВ называецца. Яна была ў гэтым канструктарскім бюро. Там нешта з чымсьці. Просто неверагодная моц. Ёсць і рухлівасць, ёсць і павароты, ёсць і трапнасць. Альфа 850 ці 800. Вось, і прабіццё даволі добрае. Ну, на акумулях вядома, што там яна прабівае ўсё на вылет. Таму, калі ёсць грошы, пакуль што не, дот, не, арта не. Вось, там, калі ёсць грошы, то, калі ласка, набывай. Вось, з цяжкіх танкаў ніводна не засталося, ніводнай імбы, трэба ўмець гуляць, інакш ніяк. З сярэдніх танкаў таксама, толькі пад стыль падбіраць. Ну, карацей, вось пакуль што такі стан, я б сказаў. У добрых руках усё добра гуляецца. Штосьці горш, штосьці менш. Але пакуль што новы танк, гэта ДБВ, ён проста неверагодна карае. Балюча атрымалася. Так. Ну, гэта проста з-за таго, што, бачыш, тактычная памылка была, што я ББ пакінуў, калі ў мяне застаўся адзін набой, я пакінуў ББ, проста з-за сквапнасці, каб не вытрачаць больш срэбра. Вось, і зарадзіў поўны барабан ББ. А трэба было, каб гэта была галда, я б у такім выпадку 252 дабіраў бы, потым бы Су-101 дабіраў бы, потым бы кінуў бы Скарпіёна і перамясціўся больш да цэнтру. І гэта было б правільна, таму што злева пачаўся напад ад Фердзінанда і Рейнметал Борсіка. Вось так трэба было рабіць. Таму што спераду мне б застаўся справа толькі МХ-30. Ён бы нічога мне не зрабіў. Яго б прыкрываў троху гвардзеец. Ну, было б цяжка, але зрабіць нешта можна было. Куды я паехаў, дарэчы? Супраць васьмёрак. Ну, можна, паспрабуем зараз. Поедем в центр. Гонсало падае. Не выглядае на тое, што ён падае. Пакуль што не, добра. У іх 2 ЛТ тут па цэнтру. Так, выдатненька. Ён нават не заўважыў мяне. Давай яшчэ раз, давай.
Супер, так. Ты яшчэ постой, там клёсачка. Я зараз перанаб'юся, і ўсё будзе добра. Лорд, ты як? Ён за лораю сачыў. Бачылі? Дзед, калі што, я ў ап кінуў спасылку. Дзякуй, добра, абавязкова. Пагляжу. Ух. Ты просто... Вы бачылі, я чамусьці лічыў, што лора не праб'е яго. Так. Глядзіце, хто у нас тут? Ах, а могла патрымацца, дарэчы. Нешта я не разумею, там поехала даволі ж... О, пайшла жара. Чакайце, прожект 731, бляха, не лага было. Зараз мы на яго ўвалімся, мне падаецца. Горача. Схаваецца. Да, блядь, руки трасутся. Выбачаюся. Давай, 4, 3, 2, 1. И не дочекался. Литерально там полсекунды. Ису едем. На тебе. Все могло бы быть лепш, когда руки не траслись, як у кошака нейкага, а? Так, все. Бум. Один бой на арте адзначым твой твой скилл. Был у меня ж бой на арте, дарэчы ж. Вау, куды знік набой? Ну гэта я разумею, зразумела, праляцеў паўз яго. Але першы, мне падаецца, проста павінен быў трапіць. Та ёпересети, як трапить його. Десять 4. Отзначим твой скилл. На что сесть? У меня есть же шпарарту? Та ну нахер. Ну як воно працює така? Давай, додатковий досвід зараз заробимо на лори. ВРВ, ты что, недзе ў скрыні жывеш, так хутка хатку прыбраў? Я, мабыць, 2 баі толькі згуляў за гэты час. Мне падаецца, ты просто ведаеш гэтым венікам. з аднаго кута ў іншы просто перакінуў. І ўсё. Бух. Не. Так, ну иди. А ну сюди ходи. А як його пропустили? А яким чином ён по мне трапив? Гэта дзіўна зараз было. Вожак, вітаначки, шановний вожачак. Что ты принес нам фильм на вечер, як гэта, які? А ну давай сюди, что за фильм ты нам принес?
Дык ты просто уцяміў, што пыл можна не ганучай церці, а пылесосам прыбраць. Павіншуйце, калі ласкава, РВ з адкрыццём такога абсталявання хатняга, як пылесос. Мабыць, нельга дасылаць. Ага, не, ты спасылкі я павыдаляў, калі што яны аўтаматычна прыбіраюцца з чаціку, таму ты ніяк не кінеш гэта ў чаце. Калі вось распавесці, што за фільм, і дзе яго глядзець, гэта ты можаш зрабіць. Калі што. Так. Патата, не асуджай, калі ласачка, ватафаку. Можа і ў танкі будзе гуляць, чаму не? Не ўсе мы заўсёды застаемся маладымі, калі што. Прыйдзе ягоны час, і ён будзе сядзець гуляць у танкі. Бля, дзясяткі, я паехаў туды. Вось проста наверх бы паехаў, калі б не дзясяткі. Так прыйдзецца ў цэнтр сюды ехаць. Эх, я так не люблю там гуляць, асабліва на МБТ. Агляду няма, крапнасці няма. Няма чого там рабіць. Забойства ва ўсходнім экспрэсе на кінакіпе з'явілася ў нас у агучцы беларускай. Выдатна. А забойства ва ўсходнім экспрэсе. А ты мне распавядзі, гэта будзе старое ці новае кіно? Як яго? Я забыўся, слухай, гэтага рэжысёра. Ён жа ж галоўную роль выконваў там, калі гэта новае кіно. Гэта не Давіда Суше, праўда? 17-го года, так. І на табе. Пашанцавала. Не, канцэвер я не хачу злаваць. Бо ён з двух гармат як дасць мне, гаўно падскочыць. Та ну! Ну што ты ўжо, МБТ? Вось кажу ж, тут гуляць з ім не вельмі добра. Давай, выходзь. Да. Блять, с такой страпностью только туалеты прибирать, пробачьте. Поехали направо. Так, налево поедешь, там отрымаешь, направо поедешь, тут отрымаешь, просто поедешь, паўсюль отрымаешь. Так. Вот зараз менавіта так і выглядае гэты бой. З гэтым нічога не зрабіць. На жаль, у апошні час МБТ стаў трапляць вельмі часта да дзясятак. Раней я памятаю, ён там ці то быў ільготны, ці які ён там быў, але зрэдку, заўсёды за смёртным. А ўжо апошні, напэўна, гэты год, лічы, што траціна баёў з дзясяткамі будзе. Так, Леопард, давай. Ты дзясятка, ты можаш. Не, ты дзевятка. Давай, усё роўна ты можаш. Выходзь. Вось так мне гэта падабаецца, калі так вылазіш, цябе засвечваецца, ты нікога не бачыш. А МБТ. Так. Е75, глядзіце, тут босс. Так, Шушлау, добрае, спаць пакуль, дзякуй за стрым. Дзякуй табе, што быў. Дзякуй. Заходзь, калі што. О, глядзі, каго ўбачыў. Не. Як так казалі, памятаеце вы ў дзяцінстве, гэта размах на рубель трапіў на капеечну. О, вось гэта ты малайчына, Паттон. Блядь, ты паляціш у цэнтр. Ты будзеш здзекаваць. Гульня! Малю! Што гэта сёння? Та ідзі ты ў сраку, шчыра. Проста ад усяго сэрца. А вось і мы. Паўлік пераехаў на Twitch. Што ты хочаш ад мяне? Я цябе кранаў, я цябе чапаў. Прыехаў, бляха, прасадзіў на 300. Ідзі вазьмі ў трактарысты зараз, калі на 300.
Так. А, я не побачив. Так, Павло, ти написав, пойду на Twitch поінти збирати. Ну, нова забавка з'явилася, до речі, дякую вам усім фоловерам. То, что з'явилася гэтая забавка, от 50 фоловеров можно збирать поинты, как бы трачать их на усялякую лухту. Бляха, я б вылез. Полез, попадейся. Тут никого нема. Давай вось так паспрабуем, а? Гэтая пазіцыя актуальная ці не яшчэ? Ну, дзякуй Богу, яно паляцела куды трэба. То я ўжо вырашыў пакрыўдзіцца кроху. Так, слухайце. Ну не. Ну гэта ж галда ўсё ж такі, чаму ты не трапляеш? Давай. Ай, крыўдна. Не ляціць. Вылез нібы чорт з табакеркі. Ну, табе былі каналы ў талера пераназваць? А чаму ў талера? Талеры гэта ўсё ж такі валюта. Там уже нікога няма. Так, Е75 тут будзе дзе? Гэта ж не грошыкі, гэта ж проста пункты. Я нават і не меў на ўвазе, каб гэта... Ой. О, глядзіце. Не. Ёсць контакт, выдатна. Бляха, столькі поту, 1100 шкоды. Сорам. Так, усё. Леопарда прыбралі. Зараз як на 500 прапіша мне. Ты давай, не гэтае, не будь такі сціплы. Бачыць. Каточак бачу. Воу, цішэй. Ну, чакай ты. Бля, ён на мяне глядзіць. Ну як ты гэта робіш? Скурвіска ты. Ай. Так, у крыптоталера. Крыптоталера не так гэта шкада зліваць, правда? Леопард гэта дойче каталіст, не ведаю. Я ўвогуле не ведаю, пра што ты. Так, куды? Я б, нарэшце, да цяжкіх танкаў паехаў бы. Агляду хапаю, чаму не? Вось сюды паеду. На гэтую касу пясчаную. Deutsche Qualität. А, у сэнсе таго, што гэта нямецкая якасць. Зразумеў, што ты маеш на ўвазе.
Так, нам треба занять вось тую позицию под героем. О, добре. Так, і з третє у нас тут видатно. Где ты, родненький? Где ты, маленечки? А ну, з'явися. Так, до меня подтискается 430. О! Ось каб ён паехаў перад ды сваім гэтым тварам праверыў бы, што вось там робіцца у гэтых нозах. А ён так і робіць, выдатненька. Так, тут яго не бачна, ўсё. Так, а што у нас тут? Все добре, я не губляю хп. То поехали. Рашим. Ну что ты робишь? Ну во что я направо уземся. О, вось гэта я, вядома, памыліўся зараз. Дякуй Богу. Бомц. Ну что, треба ехать у спину по техам? Так. Завтра з раніцы трэба ў краму зайсці. Зрабіць закупы на тыдзень. Вось добра табе, чалавеча, што ў цябе ў панядзелях крамы працуюць, бо ў Польшчы яны не працуюць. Ва ўсіх заслужаны выходны, калі што. Так. Таму я ў краму хадзіў сёння, калі што, калі цікава. Так, бачыце, што ў нас тут? Бом табе 418. А, страшно стало. Давай, 4, 2, 1. Все, забрали. Зараз мы пойдем гэтых ось бить хлопчиков. У трусиках, ці як там яны завуцца. Чатыры. Давай, уперед, ты что? Куды? Добра стаяў, ну. Боже мой. Да ёпрст ты. Ну спыніся ўжо дзе-небудзь, а? Чалавек. Дай дабяру. Так. Чаму? Я глядзіце, які нік. Мент. І не саромеецца нават, паскуднік. Ну все, есть у нас десь заберуть, мне падаецца. Ці ж ён там едзе, а?
Не падабаецца гэтая пазіцыя, я б з'еду. Так, ці паспеў 263, ён мог паспець, дарэчы, праехацца тут. Ух, колькі ўсіх тут. Так, -1, добра. Два бурасика гэта моцна. Две альфы по 700, ну так, по 700. Яны выносяць з барабана. Так, які стрым будзе зранку? Не, зранку. Менавіта зранку будзе 100%, а ўжо ўвечары я не ўпэўнены, што будзе. Зранку будзе... Шчыра кажучы, гэта будзе ферма, хутчэй за ўсё. Трошкі пагуляем у ферму. Вось, а калі будзе магчымасць, то ўвечары будзе ў такім выпадку City Skyline яшчэ. Ну, такое, фарміць ён сабе гаўняны, 43 000. У параўнанні за МБТ, вось зараз МБТ пагуляем, там, бачыце, МБТ можа і 140 прынесці за один бой. Так, по Скайлану тебе там амаль што ўсё дасягнута. City Skyline, так, у мяне там засталося літаральна 2 ўзроўні атрымаць, маецца на увазе вось по гораду. Потому что что-то у мяне яшчэ турма не адкрыта. Так, вось гэтая самая вялікая ЦРУ. Гэта ў гэтай галіне, мне падаецца, калі будзем заўтра гуляць, то менавіта гэта будзем качаць. Тобік наробім там справу, пабудуем турму, паліцэйскіх участкаў вялікіх, вось, ЦРУшны гэты офіс, усё. Такім чынам. Ну і пажарышча там таксама, мне падаецца, яшчэ было нейкая там база пажарных. О, штосьці такое. І ўсё, па сутнасці, мы гульню пройдзем, трэба будзе толькі, дарэчы, вось, каб быў яшчэ фактар гораду, разам, каб з ім пасядзець, падумаць, як можна палепшыць выгляд, то бок перакласці вуліцы, таму што там звычайна выкарыстоўваюцца ўсе гэтыя маленечкія двухпасавыя. Вось. Ну, перефарматаваць. А, ты тут. Вось. І я до таго, што там мы дасягаем узроўню ўжо, чакайце, я адзін паехаў, ну ладно. Як кажуць, а 2 гады слабы розум. Вось, каб парады ты онлайн, то бок мы б з табой, калі ёсць такая... Курва. Дзякуй, што 17 хп тут ізнес. Вось, ты б даваў парады, як можна палепшыць горад. Мне падаецца, гэта было цікава. Выдатна, просто барабан. Просто барабан цудоўны. Заўважылі, а? Вось гэта нахабства з майго боку было зараз. Давай, выходзь. Глядзі, які сакавіты, адкадэшаўся. Давай, а у тебе барабан 700 хп. Бляха, які дурань. Мне падаецца зараз олдскул бачачы гэта кажа, блядь, чаму мне такія не трапляюцца ў рандоме, як гэта ўвогуле працуе. Цікавая ідэя, я рады любой супрацы. О, ніхера сабе, я не спадзяваўся нават, супер. Ну то бок, калі ў мяне гэтыя 2 ўзроўні будуць дасягнутыя, я там недзе пад нейкім відэа каментаром адзначуся і будзем тады трымаць сувязь неяк. Бурасікі. Ну і хто так на бурасках гуляе? Ну як? Ну людзі, ну... Ну нельга так рабіць, дарэчы.
Ці мы пры... О, памылка. Вось гэта я памыліўся. Засвяціў, не? Так, чаго я чакаў ад другога Cities, дык гэта кааператыва, але мала каму цікава ў кампаніях будаваць, напэўна? Не скажы. Я ж чаму ўвогуле гуляю ў Cities? Таму што яшчэ у 2000-х, памятаеш, такая, можа ты памятаеш, я ж не ведаю, колькі табе гадоў. Вось, была такая гульня Cities Skyline. Фу, блядь, што я вяржу, SimCity, божахна. SimCity 2000, вось гэта першая гульня, якую я гуляў увогуле пра горадабудаўнічае. Так, слухайце, а мне падаецца, яны цікаюць усе, бо тут нікога не будзе. А не, ёсць. Ой, мне пашанцавала. А, вайпер уже. Злы, напэўна, на мяне. Вось, дык з тае пары вось гэтай серыі гульняў цікавлюся. Але там было цікава тым, што менш аркаднасці было. Вось у Cities Skyline яна менавіта загостраная на тое, каб ты будаваў як мастак нейкі. Вось гэты горад, разумееш, што бок гэта я хачу, вось гэта я пабудаваў, то я хачу і гэта я пабудаваў. Карацей, на ўсё у цябе грошай хапае, просто завались. Вось, а раней гэтыя гульні былі па-іншаму. 29, але я ў большасці гуляў па гарадах. Ну, SimCity, мабыць, таксама, я так разумею. Вось, і гэтым было цікава дастаткова гуляць. О, дарэчы, давайте паглядзім, колькі ён зарабіў. 69, бачыце? А нанес шкоды 870. Ось перанойце з ДБЗ, ці як яго там, ён увогуле не фарміць. За 3000 шкоды там было 48 000 срэбра. Вось, таму мне падаецца, вось менавіта гэтая гульня Cities Skyline 2, яна пад гэта і загостраная, каб быў чалавек, а то і некалькі чалавек, якія разумеюць, як будуюцца гарады, чаму менавіта так. Вось, чаму сюды, пад зямлёй ці над зямлёй весці гэтыя дарогі. Вось, і ўсё гэта тлумачыць. Працей, гэты фармат, дарэчы, я заўважыў у Рімпака. Ёсць такі стрымер, гадоў 5 таму. Ён першы яшчэ SimCity Skyline гуляў. Вось, яны там просто шоблую 4 ці 3 чалавекі сядзелі, ўсё гэта абмяркоўвалі. У Skyline ёсць цымус яшчэ з першай версіі рэальнай сімуляцыі трафіку людзей, колькі рашэній было, то праз паганае планаванне ўсё памірае. Я не ведаў, я не натрапіў на такі рэжым. Так, ну што, чакаем? Просто, бляха, выдраць вочы пасля такога стрэлу. Вы бачылі, куды яна паляцела? Вы бачылі гэта? Стаў, звёўся, а яно табе... Ці нахуй. Ідзі трускаўкі збірай. Сабака. А! О, пражета адляцеў ад хары. Все, з прыплыздам, як кажуць, з прыплыздам. Вон там уже АБТ варожа сядзіць. Ну, все. Будзем чакаць сваёй смерці. Дарэчы, выручыў ЛТС з галдою на аккаунце. Мяне, калі што, галдою прабіўшы. Так, гэта не рэжым, але там коркі не выпадкова адбываюцца, а ёсць сімуляцыя. Багата корак не вывозяць службы. А мне чамусьці падавалася, што ў Cities Skyline коркі на дарогах, гэта яны паўзмошванні. Там, мне падаецца, нават былі... Да давай уже, раздупляйся.
гэтае. Там нават былі ж патчы, я памятаю, якія фіксілі, каб меншая колькасць была гэтых карткаў. І ўсё такое. Таму што, вось, напрыклад, у маёй гульні, якую я гуляю так, ну, сейф, назовем гэта так, у гэтым сейве, то там я нават звяртаў увагу неаднойчы, што будуеш дарогу, якая вядзе ў горад, і нягледзячы на тое, што яна будзе даўжэй, чым тая, дзе будзе паварот у горад далей троху. Гэтыя бляха нубаса, яны ўсё роўна паварочваюць. О, дарэчы, можна будзе паглядзець на гэтае заўтра на стрымы, калі вечарам адбудзецца. Я табе пакажу акурат такі кавалак, таму што ў мяне ёсць шлях ад мястэчка, які ідзе праз горы. Вось, і там дарога такая, ну, яна вузкая, і чамусьці яны зварочваюць з яе, паварочваюць праз фермы, праз прамысловую зону едуць, і толькі потым трапляюць у горад, праз прамысловую, потым яшчэ офісную зону. А калі б яны проста трымаліся гэтага шляху, шашы гэтай, якая вядзе непасрэдна ў горад, яны б хутчэй трапілі ў жытловую ці камерцыйную забудову. Але ўсё роўна, бачыш, яны паварочваюць такім шляхам, такім вялікім крокам яны едуць. Ну, мне падаецца, гэта проста хіб гульні, не сімуляцыя, нават і блізка. Так, 1390, які малойцы ў нас, а? Стой. Ха-ха, пашанцавала. Вось гэта пашанцавала. Былі праблемы з адной смугай, іх фіксілі, але, напрыклад, закрываеш маршрут аўтобуса, людзі бягуць на метро, так і з трафікам. Дарэчы, я з аўтобусамі ўвогуле нічога не зразумеў, таму што ў мяне маршруты ёсць, якія загружаныя на 100%, а іншыя на 0. Вось гэта проста што, як, чаму, не зразумела абсалютна. І пры гэтым два з іх могуць проста ісці праз адну і тую ж жытловую забудову. Не. Нішто сабе нахабны які. Вы бачылі? Толькі высунуў свой лыч, адразу стрэліў. Давай, яшчэ раз. Ну. Везе, давай. Я ўжо гатовы, калі што. Што? Зараз бачылі? Я яго прабіў, патрапіўшы і ў гэты бляха, і ў гуслю, я яму і гуслю збіў, і прабіў, а ён нават не спыніўся. Мне чамусьці падавалася, што гэтыя чыты, яны ж забароненыя. І зноўку, вось заўважылі, дарэчы, што я трапіў у гуслю, і ён спыніўся у гэты раз, а ў той раз не. Ты ў сраку, як ты гэта робіш? А, гэта грыль, гэта не ён. Так, усё. Ай, бля. Стары дурань. Ой, ну чаму ты тупы, а? Ну навошта? Ну можна ж па-чалавечы было падгуляць, адступіць. Ну ты ж ведаеш, што там грыль стаіць, ну. Ой, паскуда дурная. Спрыплызда, блядь. Просто. Я ў такія моманты сабе так ненавіджу, вам не перадаць. Ну гэта ж, блядь, зразумела было ўсё, што там яшчэ адзін будзе, што, па-першае, тут ПТ стаіць, на яго прыкрывае ПТ, і што там павінна быць яшчэ хтосьці, вось бачат там з'явіўся. Ну, блядь, дзе розум? Ай. Я так ніколі больш за 50% не зраблю на гэтай гульні. Паглядзім, ці буду я заўтра ў дома, але калісьці можа дамовіцца загадзя. Ну, паглядзім, гэта ж усё роўна, ведаеш, не хутка будзе. Таму што два ўзроўні гэта прыблізна 2 стрымы альбо стрым і відэа. То бок не раней за наступны тыдзень нават не разлічвае. Не, нават 2 тыдні, мне падаецца, будзе больш-менш рэалістычна. 2 тыдні мінімум пройдзе. Вось неяк так. Таму што ў мяне тут сваіх асабістых справаў хапае, і я ў асноўным гуляць, калі гуляць, то увечары гадзіна,
а на City Skyline гадзіны дакладна не хапае. Вось, і, адпаведна, выходныя. Усё. І калі гэта стрымы, то гэта вось будзе заўтра, магчыма, альбо праз тыдзень, да? Ну, на наступным тыдні. Вось. То бок гэта самае бліжэйшае, што можа адбыцца. Але вялікі табе дзякуй, што пагадзіўся адразу вось так без усялякіх хістанняў. Дзед столькі часу не выдае на YouTube. Не магу, не, хлопцы, вы выбачайце, я б з задавальненнем стрэміў бы штодзень, не працаваўшы, калі б гэта прыносіла мае $2000, якія я патрабую на жыццё. Не, у мяне ёсць праца, і ў яе трэба працаваць. Калі б я ўклаў усе гэтыя гадзіны, якія я страціў на YouTube за апошні год, а я бы ўклаў гэта ў сваё развіццё ў працы, знайшоўшы працу, напрыклад, хаця б на польскага працадаўцу, то я б зарабляў зараз у 3 разы больш. Разумееце? Абсалютна рэалістычна. Толькі адзінае, што халера мне гэтых грашэй, якія я зарабляю, мне хапае, і мне хочацца ўжо нешта на сваю старэчую галаву зрабіць нешта карыснае, большае. Але хуткая вырва да сцёбу. Спачуваю, вырва, спачуваю. Але мне падаецца, усе хлопцы праз гэта праходзяць. Так, зараз скарпіён звядзецца. Як піздане. Дзякуй Богу, не трапіў. Паляцеў, шкваль. Паляцеў. Шчаслівы, бля. Так. Ну давай, Хсор, давай. Ну яшчэ раз. Ну куды ты палез? Давай назад. А ну што ты так робіш? Ну падох, бачыце, як ён падох? Паднасраў усім, тому што ён прыкрыў батшата. Все, што можна зараз зрабіць, гэта вось так. А ты, апатэхі, не разумееш, што перада мною труп, правда? ВТУшка. Выдатно. Ну, спрытны, які бачыце. Так, ну елка наша страляць не будзе. О, глядзіце, хто едзе. Я здзіўлены, што ён на мяне не глядзеў, дарэчы. Вельмі здзіўлены. Я чамусьці быў упэўнены, што ён менавіта ў мяне ўедзе. Упс. І такое здараецца. Нашых ПТ нема. Трэба зараджаць поўны барабан. Сэм уже подкатился. О. Так. Калі яго XM не прыкрыю, я яго дабяру зараз. Ох, просто цудоўна. Вось, ай, пашанцавала як. Не тое, што падпаліў, а тое, што, па-першае, ён адвярнуўся ад мяне. Гэта неверагоднае шанцаванне. Тым часам мы аб'едзем. XM паехаў уніз, добра.
Кое-что складаецца ўсё няблага, слухайце. Так. Под скалу. Просто цудоўна. Ай, трапіў. Сучонак. Так, ну ўсё? Усё, як мы тут, а? Няблага атрымалася, правда ж? А дзе ж ты там? А дзе гэта сядзіць? Чакай, ён... Усё. Там рэльеф зменілі, я так разумею. Чакайце, тут яшчэ боршчык павінен быць пад носам недзе. Уці. Так, мінус. Ён наверсе. Всё. Ён наверсе, ён дабраў алтэху нашу, недзе там будзе ў куце сидзець. Не трапіў. Усё, мінус. Так, прабачце, так, фактар гораду зараз часова беспрацоўны, таксама багата ўклаў у YouTube, у тым ліку месяц без працоўя. Гэта, вядома, шкада, шчыра тебе скажу. Я б так не рабіў, насамрэч. Я таму што пачаў YouTube толькі калі мяне на бэнч пасадзілі, то бок я ведаў, што я працую, зарплату атрымаю, але мне не трэба нічога рабіць. Вось у такіх умовах я і пачаў. А ўжо потым не спыніўся. І страціў значна больш. Гэта, слухай, гэта як у казино. Заходзіш з гаманцом, выходзіш без гэтых наравіц. Вось неяк так. Затое, я пазнаёміўся з цудоўнымі людзьмі. Вось ты бачыў, там Вожык заходзіў, Алексей быў, дарэчы, ВРГ таксама топавы чувак. Шмат людзей новых з'явілася. Цудоўных. Вожык з Янам там працуюць разам. Дарэчы, яны ў гэтым у Гданьску абодва сядзяць. Потым мы яшчэ з Nine Ravens пазнаёміліся. Nine Ravens таксама ў Гданьску сядзіць. Карацей, там палова беларусаў у Гданьску гэта стрыміра нейкая, разумееш? Атрымалася неяк так. Затое весело. Затое час бавіцца. Крызы нейкія перажываюць добра так. Шчыра табе скажу, бо крызаў было шмат у мінулым годзе. Я ўжо казаў сваім хлопцам, што 24 год ён у мяне нават горшы за 20 быў. Просто такое лайно, блядь, лепш не ўзгадваць. Вось скончу стрым, пайду тортика з'ем, стане лягчэй ад гэтых думак, а так 24-й хай яго халера, каб яго больш не існавала, такіх гадоў не было ў гэтым жыцці. Опс. Вось тут сядзіць, паскуднік. Нок-нок, вось гэта раздаў. Такая ж сітуацыя ў ВРВ. Так, я ведаю, бо ты распавядаў, што тебе складана ўсё. Разумею. Шмат у каго. Шапатак. Чакай, шапатак, стой. Ай, паспеў закаціцца. Ну, жыві. Так, а хто тут у нас такі? Все за будынкамі. Вядома. Чакай, дзе ЛТ у іх? Вось яна, вось тут павінна быць. Праляцела. Засвяціўся, значыцца яна там стаіць.
Ну давай, хто першы? Под пиздюліну. Угу. 24-й добра пачаўся, але скончыўся так, што ну яго ў сраку. Не, у мяне наадварот, ён скончыўся добра, таму што ўжо падышоў час, каб браць іпатэку, але вось ён пачаўся кепска для мяне. І ў сярэдзіне было настолькі табе не перадаць. Хуй яго ведае, шчыра кажу. Вось зараз так зноўку узгадаў сабе гэтыя падзеі, ўсё, што адбылося. І думаю, блядь, як я з глузду не паехаў, хуй яго ведае. Яшчэ і стрыміў жа ж. То бок, ну, я... Мне ведаеш, я такі чалавек, на жаль. Можа, не на жаль, а можа, наадварот. Добра. Што для мяне лепшы адпачынак... Блядь, не паляцела. Лепшы адпачынак. Гэта пераключыцца на іншую дзейнасць. Вось, мабыць, гэта і адгуляла сваю добрую ролю. Таму што заняўся, вось упароўся, памятаеш, вось гэтыя два яшчэ былі ў канцы году. Два марафоны, такія, ну, цяжкія. Так, MX, ну-ка. Мяне дзве ПТ прыкрываюць. Але неяк далі рады. Я спадзяюся, што ўсё на гэтым. Усё кепска скончылася. І больш не паўторацца. Так, у пачатку 20... О, быў стрым з вожыкам, калі не блытаеш вожыка. У 20-м годзе ён на Твічы граў Skyline. Вожык? Сур'ёзна? Я не ведаў. Мы, калі што, з ім на выходных мы гуляем у гэтага Helldivers. Вось гэта я паставіўся знатна. Пад лору. Прыстроіла мне два. Ну куды ты? Не, ну вы бачыце гэта? Та ідзі ты ў сраку. Двойчы трапіла, бляха, ў трэці раз не можа па шотнаму трапіць. Дык ты паехаў з глузду ў Мічыганшчыну. Не, гэта было раней. БЗ, як справы. Усё, елка пад'ехала. А гэта, што, не бачылі елку? Стаяць там на балконе гэтым. Ось. Не, мы, калі што, у Helldivers. Я вожыка зацягнуў у Helldivers, мы 2 разы гулялі з ім у танкі. Вось. Калі з'явіўся сталкер другі, то ён яшчэ сталкер запусціў аднойчы. Больше не бачыў, калі ён стрыміў. Нічога падобнага. Мне падабаецца, дарэчы, з вожыкам, з Янам. Я на апошні стрым увогуле быў вельмі смешны. Там і жартавалі шмат. У Helldivers. Мне спадабалася гэта. Я б стрыміў бы і стрыміў з такімі людзьмі. Во, ватафака, дарэчы, падлучыцца, можа будзе яшчэ з ватафакаю. Добра, весела. Так, ну што, поедем штурмаваць гару? Так, 20-24. Мы будзем, калі што, стрыміць максімум до 9 гадзіны вечара. То бок яшчэ паўгадзінкі. Яшчэ паўгадзінкі і разыходзімся. У сучаснасці танкавых баёў ужо амаль не бывае? Так. То ж усё ж паказана на украінскай вайне. Ніякіх танкавых баталіяў. Пуш. Песенка, падаецца, такая была. Апошнія танкавыя былі, мне падаецца, яшчэ ў 90-е, правда? Там недзе ў Іраку, калі там заходзілі на танках, і ўсё такое. І ўсё. У Сірыі, дарэчы, яшчэ былі ж, правда?
Было добре. Доберіть його. ДБВ, ты что, не бачите, что? Ух. О, заважу ДБВ. Один шот. Минус танк. Эй, дай проехать. Та нічого. Згубив, потім знайдеш. Подається, трапів. Так, я тут вискокую, правда, по те, коли яны там ёсць, а хутчэй за ўсё яны там ёсць. Давай-ка мы с собой ЛТ возьмем. Як я его не пробиваю в эту вежу? Ну, неужели она такая моцная? Не такая уже и моцная. Просто не пошанцевала с пробитцем. Як вам? Ну тільки ось гэта зараз сапсаваў мне ўсё. Хлопец. Бабах приехала. Стамілася чакаць. Так, ВРВ чакай. Зараз я... Ось так. 400 але пойдзе. Так, у войнах у заліве танки вынішчалі гелікоптерамі. Ужо? Напэўна, на канцы 90... Гэта ўжо быў канец 80-х, пачатак 90-х, правда ж? У заліве. Так, ударнымі апашамі і кобрамі, але танкавая баталія была, калі іракцы спрабавалі схавацца за смогам. Во, я ж кажу, што была. Во. Ай, ты просто пантуешься сваімі ведамі, вось і ўсё. То былы, ты ж спачатку кажаш, што не было ўжо, а потым кажаш, што ўсё ж такі было. Паехалі на ФВХ адразу. Вось, а ў Сірыі рэдка, бо танкі палілі птурамі. Палілі птурамі танкі ў Сірыі. Не сачыў, мы з табой неяк абмяркоўвалі гэта, хутчэй за ўсё так. Але мне чамусьці падавалася, што гэты Башар Асад на іх катаўся ўсё ж такі, не? Ну, не сам асабіста, а ў сэнсе ягонай арміі. Стой, зводжуся, не з'язджай. Там же ж Расія ім падагнала трошачкі, літаральна, там 50 ці колькі, ці 30. Яны на іх абралі гарады. Так, ну хадзі сюды, моя малютка. Иди сюды, моя бубочка. Я тебе тут пристрою набойчик. Можно? Можно. Так. Фактор у сучаснасці танкавых баёў уже амаль бывае. Так, гэта ж далі, але іх багата карысных задачаў робяць. А апошнім пры буру пустэлю. Во, бачыш? З тобой згодны, ВРВ. Яшчэ адзін эксперт ёсць у нас, аказваецца, па танках і военных дзеяннях. Будзеце спрачацца да гэтай сліны ўпрыскаць адзін у аднаго. У чатику. Так, страліна з закрытых пазіцый, разбор бліндажэй пад падтрымка штурму, размінаванне, зачыстка і ўсё такое. 3000. О, параўнаем. 47 000, бачыце, у іх халеры не фарміць. Я лепш на елцы пагуляю замест гэтага лайна.
Там гэта эпізод. Ну, эпізод усё ж такі быў. Танкі прамацоўвалі да БТР і ў складзе групы выконвалі штурмовыя аперацыі. Ну, яны ж заўсёды, механізаваныя брыгады, так і фарміруюцца. Танкі і БТР разам, то бок і танкавыя моцы, і пехота. Адначасова. Мне чамусь так здавалася заўсёды. Так, АМБТ, едем направо. Мы налево не ходим, мы ездим только направо. До рэчы, дзе што лепей качаць, 140 альбо 430У. Гэта абсалютна розныя геймплей на танкі. І я шчыра скажу, што калі рукі у вас з плячэй, а не з дупы растуць, 140. 140 адназначна, бо ён хуткі, вертлявы, трапны неверагодна, гаўно альфа, затое і агляду хапае, і ўсяго на свеце. То бок, гэтым танкам, калі ўмееш карыстацца, зробіш шмат чаго. Малайчы у нас акрабаты ў камандзе. Вось. Але, калі ты з 99% гульцоў гэтай гульні, 430У гэта твой танк. Ён прабачае, ён не трапляе, ён танкуе. Вось, карацей, на 140 лепш не садзіцца. Чатик командный подобается, там написали: Динар, иди нахуй. Что ты чаго? Кому? Навошта? Что ён тебе зрабіў, гэты Динар? Ніякіх тлумачэнняў, просто иди нахуй, все. Ну-ка, ну-ка, ёх, малайчына, что едешь сюда, так. Да отчапися, я тут гусеницу не могу сбить этому танку, а вы меня первым же стрелом ставите, собаки. Так, слухайте, дык там УДС, а у мяне страляў Бураск. О, это цікаво, то бок там два танки. И Бураск, и УДС. А хто мяне свяціў, хутчэй за ўсё Бураск. І дзе ён мог быць? Недзе тут. Правда ж? О, куры. Глядзіце, у нас 4 курыцы. Паселі. Квохчуць, яйкі нясуць. Так, глядзіш танколага? О, я не ведаю такого. Што за ён? Зараз елка насветіць. Дзе? Чакай. Елка у ворагаў. У нас нема елки. А фактор города, а што за танколаг? Гэта што такое? Увогуле, першы раз чую у жыцці такое. Про танки. А гінеколог у такім выпадке пра што распавядае. Кажа, гэта я фактор гораду читаю в РВ, што піша ў Твічы. Ён кажа, што про танки... А не, олдскул, што про танки піша танколог. Гінеколог у такім выпадку пра штосьці іншае. Собака. Как тебе черти драли? Ты гляди, он блайнд повесил. Но гэта просто стоять. Ну, нехай стоять, боже. Что мне с тобой? Малайчына, брасик малайчына, пытання нема. Я б так само блайнды выписывал бы один за одним. Кинолог про кино, так? ВРВ малайчына. Я не подумал одразу, сапраўды. Танколог про танки, кинолог про кино. Так и працую. Вельмі агонь. Гэта... А, канал на Ютубе нават ёсць такі. Танколог. Не. Я не ведаў, шчыра, я не ведаў про гэты канал нічога. Я просто, калі што, і вы не падумайце, я ў танкі люблю гуляць, толькі з-за таго, што гэта гульня. Не таму, што я танкі люблю. Я ж памятаю, што калісьці даўно Wargaming там рабіў гэтыя вось даследаванні, у іх там быў
цэлы дэпартамент нейкі, які даследаванні займаўся, ці былі гэтыя танкі сапраўды, ці не былі, якія былі ТТХ і ўсё астатніе, там, якая была гісторыя стварэння тых ці іншых танкаў. Памятаю, такое было нешта, але мяне не чапляла проста ніяк. Опс, як табе? Нечаканка, правда? Ты глядзі на яго. Ён мяне таксама ў вежу прабівае. Гэты падставіўся, падох ужо, але ж выжыў. Давайте, бляха, ну што вы, куры? Мо яшчэ і шанцуе, што не ляціць у яго. Ой, пацукі, да што ты кажаш? Хто б сумняваўся, што патрэбная падтрымка табе, ну? Ну, паглядзіце вось на гэтых траіх, ну, пацукі. Абсераўся, выбачаюся. Я не чакаў яго там. Пёс хмызовы. Канал цікавы, аглядае танкі файна. Ну, будзе жаданне, то пагляжу. Дзякуй за параду. Там паглядзім. Можа і заліпну неяк. Так. Гінеколог ніколі не кажа афтальмолагу, што той глазнюк. Класны жарт. Глазнюк. Нет, чакай, глазнюк. Вачаст. Вачыст. Вось так трэба будзе. Ну что, поедем, поспробуем потестим наши куты вертикальные, КВНы под гору, потому что, коли что, наступным разом поедем на правый бок. Тут мы повинны поспевать. Дзякуючы реактивной системе мы повинны поспевать до ЛТшки. Одна ярта, добре. И что? Наша ЛТ не поехала, ихная так само. Б, ну ты зовсім з глузду з'їхав, ну во що так робити? 3, 2, 1. Давай у цицку. Ага. В землю. Ого, як реалістично нітро. Але жартується, спадар. Бляха, ён мне одним стрелом все збил. И гусеницу покрыўдзіў, и гармату пошкодил. Блядь, да як ён гэта робіць? Слухайце, ён другі раз мне ўжо збівае штосьці. Давай, выходь. Все, так нельга. Каб ты мне 3 разы, я табе ніводнага. Давай. Ты разумееш, што свет лясне, калі не ўраўнаважыць? Падаецца, я яго прабіў, правда? Я так будзе до пенсіі калупаць. Что это было? Что за такое затрымка дзіўная зараз адбылася са стрэлам?
Добре, пойдешь сустракаць жонку, піши, калі што ў мяне там ёсць рэквізіты на канале. Добра, буду пісаць. Дзякуй, што зайшоў, заходзь яшчэ. Няўжо цябе не адкідаюць? Няўжо ты праехаўшы? Боже... ну так, ну чаму гэта ён не прыедзе, калі ў нас ўжо нікога няма? І ўсё? Тым часам мы шотныя сталі? Ой, вазе. Якое ж ты дурное. Так, рабілі багата відосаў, і пра караблі ў іх былі цудоўныя ролікі. А вось пра караблі я ніколі не глядзеў, таму што яны пра танкі спачатку пачалі здымаць. Вось, і мне гэтага хапіла. А гэта, дарэчы, ўсё ж такі, ведаеш, ад чалавека залежыць. Ці падабаецца яму гэта глядзець, ці не. Мне падаецца, вось, упершысна гэтае менавіта. Того, калі ты цікавіся гэтымі тэхнічнымі всялякімі штукамі, то ў такім выпадку... Слухайце, дык мы можам тут пасвяціць няблага. І рэсп у мяне даволі добры. Зараз мы сюды паедзем. Зараз мы сюды паедзем. Хлопцы, трымайце мяне. Зводзьцеся і малю вас, я буду свяціць вось гэтую вось паласу. Вы толькі зводзьцеся, толькі трапляйце. Дык я ж у танкі не гуляў, я больш за караблікі. Не, я разумею, што ты не гуляў у танкі, так. Мы ж з тобой абмяркоўвалі ўсё гэтае тэмы. А я, дарэчы, калі быў малы, я займаўся судамадэляваннем. Так, я рабіў спартыўныя і фотарэалістычныя копіі караблёў. Калі быў малы. Я нават казаў пра гэта, чакай. Гэта ж не такая не навіна. Я ж казаў пра гэта, што я нават кандыдацкі гэты зрабіў у 9 класе. Кандыдат у майстры спорту зрабіў у Беларусі. Але ж мяне троху падвёў мой гэты не трэнер, ён лічы настаўнік, які распавядае, як будаваць, што рабіць. Вось, ён не падаў дакументы. Таму ў мяне няма гэтай корачкі. Так што я беспартыйны. Тімбілдынгам. Шипбілдынгам. Так. Рабілі караблі, якія плавалі потым. Яхту не рабіў, але рабіў гэту на радыё кіраванне. Хуткасная была такая, з шкла пластыку, вось так правильно. З шкла пластыку. Корпус быў роблены. І ўсё такое. Едзе. Фанабэрсты які, а? Т-71, что ты робишь? Цудоўна. Так, Лансенси. Ну что, поехали? Поехали мы. Там комет, тут усё. Хлоп, минус. Так, комет мне не страшный. Ух, як цяжка паварочвае. Скорпион фугас зарадзіў нават заради мяне.
Так, у такім выпадку, што мы будзем рабіць? Правільна, мы будзем рабіць вразь. Зараз будзем заязджаць вось адсюль. Угу. Давайте перенабьемся. Все ж таки там 700 хп было у шквала. Угу. Ну куди ти кидаєш, ну? Шкода, шкода. Кусь за срачку. Ну. Ушпілів, як пчолка. Так, 20:47. Давайте слухайте апошні бой плюс-мінус, правда? Коли добрий бой буде, то 100% апошні. Бо уже пора все збиратися потиху потроху. Хлібало своє помить, треба гарбатки попити так само з тортиком. Ось. Смачненькі, я сподіваюся. Ой, так, Дот, бедный дзец, не вывозить уже 20 боёў у танкі пагуляць, што я толькі 20 боёў за 3 гадзіны згуляў? Ты думаеш? Мне падаецца трохі больш выходзіць неяк. Дарэчы, а 20 боёў сапраўды, слухай, ты неяк так, Дот, падкрэсліў гэтае, я нешта ўзгадаў, я ўсё жыццё так гуляў. Па сесіях такіх 20 боёвых, максімум 25, так 27. Але я звычайно у 2 гадзіны укладаўся. Ведаеш, 2-2,5. Макс. Цікава. Цяжка гуляць усё ж такі. Я не ведаю, як каму, а мне на адным месцы сядзець толькі часу даволі цяжка. 69-ка. Да ёб твою мать, ну хто так робіць, а? Ну хто так страляе, алё, МБТ? Ну ты ж можаш, я веру. Кажи, ідзі ты са сваёй верою у касцёл. Ой. Так, ладно. Ведаю вас танкістаў. Ты глядзі, не, да размаўляешься на такія тэмы. Мало того, што дзед, дык яшчэ і танкіст. Обсидиан, не. Так, ну все, давай, я перанабіўся, выходзь. Нешта наши патэхі там сядзяць на гэтых жэртках, як куры.
Ей. Все не то. І не пошанцевало, да, хлопче? Ну буває, що зробиш. Я бачиш, так само покутую. Оп! Есть контакт. Нема контакту. 44 до... Не, тут нельга. У нас тільки двоє, коли ми полеземо в атаку, то нас ПТ наші не прикриють. Тут нема позиції, щоб можна було атакувати. Коли б нас тут було 4, у таким випадку так. Двоє становиться на прикриття, двоє йдуть вперед. А отсюль так нельга робити. На мой погляд. Може у когось інше це міркування є. Безумовно, але... Я це зробив. Эту паскуду я не пробью, на жаль. Его там вежа довольно тривалая. Т-44 подставляется. Это кепско, конечно. Эй. А откуда он трапляет там? Собака гадкая. Эх. Было б цудоўна, калі трапіў бы. Паспеў ён ад'ехаць назад. Ну. Мне не подобається, що прожито у їх не світиться. А ось оно. Все. Наши там у спину уже их притискают. Оу. Так, 69-ка тут. Все ж таки стоїть негде. Блять, ще у гэтую двойчу гармату, ну, уявляеце сабе. Двойчы патрапіць у саюзную гармату. Каб цябе, ты дзіку сраку, шчыра кажучы, гульня, ну, просто ні ў якія брамы. Так, дед с тобой Twitch дропсы фармятся, ты в курсе? Не в курсе. А что такое Twitch дропсы? Распавядзі, на кой халеры яны патрэбна ўвогуле у гэтым жыцці, бо ў мяне там нешта падае заўсёды. Ты вас, там ёсць нейкая гульня. Потым клацаеш, а яны табе, а набудь сабе, калі ласачка, прэміум там якісьці за 50 злотых у месяц. Ідзіце нахер. Все, што я магу паведаміць. Вы не Netflix, у вас столькі няма контенту. Усё, в Wargame пайшлі спаць, гульня не працуе? Все працуе, чаму не?
Все працуе, гэта просто рандом мяне трошачкі прыніжае, бачыш. Паскуда. 2 разы ў гармату трапіць, просто, бля. Каб хацеў, не патрапіў, бо ніколі ў жыцці так. Так, тыпу скарбонкі з касметыкай гэтак далей, не дзякуй. Такое не трэба. Все, мне хапіла, дзякуй. Усім велічэзны дзякуй за тое, што прысутнічалі, што падтрымлівалі, размаўлялі. Сёння вясёлы стрым атрымаўся нечакана для мяне ўвечары. Гэта вельмі прыемна. Дзякуй вам вялікі за гэтае. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Мы у Твічы, як заўсёды, пойдзем зараз рэйдзіць хлопцаў усялякіх. Мы толькі пабачым, каго мы там можам парэйдзіць. Так, канал рэйда, якіх мы адсочваем. І хто гэта ў нас першы? Nine Ravens. Мы ў яго былі ўчора. Таму мы да Шаграэля паедзем. Усё. Так. Дзякуй вам, дзякуй, Дота, цябе вялікі. Усё. 4 секунды, і мы скончым стрым. Побачымся заўтра зранку, дарэчы.